Добрый день, шановное господарство. Это стрим Белсату. Штонедзелю мы с вами сустракаемся, каб сачыць за тым, як беларусы не опускаюць руки и протестуют. Сегодня 183-й день протестов. Уявите себе, все мы, белорусы, незадоволены с диктатуры, незадоволены с подману подчас выборов, незадоволены с невероятных хвали гвалту, уже 6 месяцев не спыняемся. Гоняем во всю моц. И сегодня мы распавядзем вам про самые опошние подеи. А на додаток сегодня Международный день солидарности с Беларусью, які святкуюць во всем свете. И для вас працуе Алина Коушик и Ярослав Стешек. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Крок за кроком, кожный час, не покинет вера нас. Мы разом, нас много, за нами перемога. Живе Беларусь! Невероятная прыгажосць. Погодите. Так. Шановні сябры, ці вы бярэце ўдзел і святкуеце нейкім чынам дзень, Международны дзень солидарности с Беларусью? Паведамляйце нам про гэта, пишите ваши паведамленні на наш рэдакцыйны нумар телефону. Можете выкарыстоўваць Viber, альбо смс-паведамленні. Мы з задавальненнем зачытаем их у эфиры. Так, шановное господарство, досылайте то, что бачите, так само то, что можете снять на видео, альбо фото, так само можете досылать и у наш телеграм-бот. А зараз мы злучаемся з нашей корреспонденткой в Менску Любов'ю Лунёва, якая адсочвала ситуацию неподалеку от Комаровского рынку и универсама Рыга. Любовь, ты нас чуешь? Чую і вітаю вас, бо сёння такі, рэдкі такі дзень зімой для Беларусі, калі у нас сонейка, правда, вельмі моцны мароз. І гэты вельмі моцны мароз цяпер ужо і тлумачыць паводзіны сілавікоў, бо сёння ўжо мы не бачым тут вось такіх па трое людей с дубинками, мы бачим уже патруляванне на экипажами ДАИ у машинах. Заўважаны машины на улице Богдановича, так само каля площади Банкалор, так само экипажи повольно рухаются вулицей Кульман, вулицей Куйбышева, яны аб'язджаюць, заязджаюць у двары, але вось менавіта тая абставіна, што такі моцны мароз, і все разумеюць, што гэта, канешне, просто натоўп людзей, гэта ўжо такая патэнцыйная пасадка, так бы мовіць. Тут ситуация изменилась можно сказать, у каляровую гамму. Яшчэ учора было заўважна шмат людзей, як пишуць міліцыянты ў протоколах з БЧБ сімволікай, як кажем, мы простыя людзі з нацыянальнымі колерамі, то вот сёння бачна, як людзі ідуць. Дарэчы, шмат людзей апошнім часам ходзяць два прыпынкі, замест таго, як раней яны ездзілі. Ходят просто пехом, кто на рынок, кто в краму. Так вот, вельмі шмат людей сегодня можно побачить у червоных куртках, у червоных
паліто. І я не могу сказаць, што кожны другі, но кожны чацвёрты, у кагосьці шалік, у такі бел-чырвоны, у кагосьці шапка, рукавічкі. Гэта стала такім, вось, відаць, все ж таки адказам грамадства на тую палітику, на тыя заявы, якія чуюць людзі з экранаў БТ про тое, што гэта экстрэмісты. Чалавек, які раней ніколі не выходзіў на вулічныя акцыі, першыню вось летась выйшаў і прайшоўся ў натоўпе бел-чырвона-белым, 200 000 чалавек з гэтымі усмешкамі, з гэтым драйвам. І цяпер кажуць, што ён фашыст. Канешне, гэта такая рэакцыя абсалютна прадказальная. Не ведаю, чаму там аналітыкі гэта не маглі пралічыць. Але людзі сталі выходзіць вось менавіта аксесуары бел-чырвона-белыя. Любоў, скажы, калі ласка, але ці бачыла ты, можа, нейкую рэакцыю з боку якраз гэтых даішнікаў ці іншых міліцыянтаў, ці, можа, правяраюць дакументы, таму што было ўжо такое не раз, калі менавіта за колер вопраткі затрымлівалі людзей? Нават за лампасы бел-чырвона-белыя на нахавіцах. Так сапраўды, мы памятаем гэтую сітуацыю, калі жанчыны адгукнуліся летась, замаўлялі сабе ў атэлье нават і сукенкі, але, разумееце, сітуацыя проста даходзіць да нейкага сюрреалізму. Вось мне вот цяпер, канешне, могуць падысці там, ці будуць глядзець на чалавека, але вось можна смяяцца, але я прыйшла ў краму, дзе прадаюцца там аксессуары, прабачце, для собак, ветеринарная крама, і вось мне прадавачка кажа, вы уявляеце, прыйшла жанчына, у яе белая балонка, і яна расійскай вытворчасці набыла такую камізэльку для сабакі, як зараз собачнікі набываюць у такія маразы. Да яе падышлі міліцыянты савецкага раўса і сказалі, што калі яшчэ раз убачым, то складзем пратакол. Жанчына кажа, так вы толькі патлумачце, да мяне ці на сабаку, можа, вы яшчэ сабаку хочаце пасадзіць на суткі. Яна прыйшла... Гэта быў бы сапраўды неверагодны выпадак, хаця мы ведаем, што, в прынцыпе, сілавікі беларускія не грэбаюць нічым, затрымліваюць і старэйшых людзей, а нават непоўнагадовых. Ну, сапраўды так, але, вот, разумееце, мне гэта сітуацыя, калі можна так параўнаць, правда, там не нацыянальныя сімвалы былі ў 2004 годзе ва Ўкраіне, но, але я памятаю, як я туды прыехала падчас выбарчай кампаніі, і яшчэ з цягніка мы заўважалі, што людзі, хто ў аранжавым шаліку, хто там нейкая стужачка на ім, нават калыска там нейкая дзіцячая, мама і дзей там гэта прымацаваны. Так вось цяперашняя сітуацыя, вось пасля гэтых всех размоваў пра экстрэмізм і так далей, людзі пачалі абазначаць сябе вось гэтымі колерамі. Ну, вот што, шалікі. Я вот думаю, што гэта бабулі вяжуць, таму што бачна, што гэта ручная вязка, і, ну, натуральна, малады хлопец не звяжа. Ну, можа, нехта і звяжа, но не так масава. І вот бабулі взялі спіцы і пачалі вязаць вось гэтыя шалікі, шапачкі, і гэта мы бачым, мы з аператарам яшчэ ў пятніцу заўважылі, што ледзь, ну, не кожны другі ідзе, вот, прынамсі, ў раёне плошчы Якуба Коласа. А тым больш, тут вельмі шмат студэнтаў, тут же інтэрнаты студэнцкія. І таму я думаю, што гэта такі своеасаблівы флешмоб. Ну і, дарэчы, яшчэ хочу адзначыць, што сёння ў нас нядзеля, і гэта ўжо другая нядзеля, калі людзі ў дваравых чатах размаўляюць па-беларускі. Нядзеля пачынаецца ў нас з раніцы. Вітаю вас, суседзі. Пачынаецца такая, ну, як бы можна сказаць, пераклічка. Людзі адзін аднаго вітаюць па-беларуску і пішуць, што не саромецеся, пішыце як можаце. Так што вось гэта такая рэакцыя. Гэта вельмі файная ініцыятыва, вельмі такая цёплая, я бы сказала, якая вяртае беларускую мову у вось такое сапраўднае жыццё, правда, калі людзі, ведаючы мову вельмі добра, альбо крыху менш добра, але ўсё роўна стараюцца размаўляць на роднай мове, бо сапраўды гэта адзін з галоўных прызнакаў нацыі. Гэта нацыянальная мова. І нарэшце людзі пачынаюць гэта разумець, проста не чытаючы там некага з палітыкаў, самі пачынаюць размаўляць і самі пачынаюць разумець. А гэта ўжо самае главнае, што зразумелі. А потым ужо, канешне, працэс будзе, ужо ніяк яго ўжо будзе не спыніць.
Что ж, по-беларуску без цензуры Белсат працягвае недельный эфир. Дякую, Люба, заставайся на сувязі. Галоўнае, заставайся у бяспецы. Мы ведаем, як зараз цяжка працуецца у Беларусі усім журналістам, асабліва незалежным журналістам. Ну што ж, паўгода ўжо практычна ідуць пратэсты пасля прэзідэнцкіх выбараў. Паўгода адбываецца ціск таксама на тых, хто у гэтых пратэстах удзельнічае. А вось што грамадзяне кажуць, што яны лічаць, ці былі дасягнуты нейкія мэты? Шановне гаспадарства, мы запыталі пра гэта меншыкоў, ці варта пратэставаць далей, якое значэнне для гэтых асобаў маюць пратэсты. Давайте разам паслухаем іхныя адказы. Мы дали понять власти то, что люди уже не вернутся к тому, то, что было. Люди стали более сплоченнее, стали более, ну как сказать, помогать друг другу, друг за дружку. Раньше такого не было. Так выника нет, оно все в подвешенном состоянии так и висит. Да, ни туда, ни сюда, все как бы год единства, но единства как такового не наблюдается. Все это еще ни нашим, ни вашим. Некое моральное пераўтварэнне беларусаў у Беларусі, я лічу, што нягледзячы на тое, што зараз все трохі сумна, але большасць наших суграждан знайшла сабе, знайшла нас всех разом. Честно говоря, я думаю, что результата никакого. Честно говоря, потому что ничего ж не меняется. А на что мы надеемся? Нужно менять тактику. Просто люди устали и хотят хорошо жить, и чтобы все было хорошо. Главный итог – это то, что мы, в принципе, перестали бояться, начали выходить на протесты. И это здорово. К сожалению, сейчас они прекратились, но, надеюсь, они восстановятся, и весной скоро тоже все будет то же самое. Все это зря, наверное. Было хорошо. Мечтаем, конечно, чтобы лучше было. Но при нашем президенте, я думаю, что это возможно. Главный вывод, то, что сформировалось какое-то общество гражданское. Мы видим, что мы есть все-таки. Это уже не дело каких-то там пару тысяч человек, хотя это тоже было очень важно. Сейчас это дело всей страны. Давно пора определиться, на чьей кто стороне. Нужно, наверное, бороться нам и ни в коем случае не сдаваться, потому что если мы сейчас реально сдадимся, то, я думаю, это приведет еще к худшим последствиям, чем есть на данный момент. Когда будут отдаваться приказы и когда они будут не выполняться, тогда все будет понятно. Пока это происходит, все это сложно. Поэтому метро останавливается, интернет вырубается. Как только приказы будут отданы, а это не будет сделано, победа. Рано или поздно все это кончится в лучшую сторону. То есть видно уже, что идет положительная динамика. Шановне гаспадарства, тым часам беларускія праваахоўнікі, так званыя праваахоўнікі, не спыняюцца і скіравалі ў Генеральную пракуратуру Польшчы запыт на экстрадыцыю стваральнікаў тэлеграм-каналу «Нехта», якіх абвінавачваюць у датычнасці да тэрарызму. Вось гэта была афіцыйная заява, каб выдалі Сцепана Пуцілу, а таксама Романа Пратасевіча у Беларусь. Мы ведаем, што сапраўды Сцепан Пуціла знаходзяцца ў Варшаве, але вось паводле нашай інфармацыі Роман Пратасевіч знаходзіцца ў Вільні. Мы паспрабуем з ім спалучыцца. Але, может быть, трошки позднее. Я нагадаю, у чым сутнасць справы. Распаўсюд відэа, перадусім, і фота таго, што адбывалася ў Беларусі падчас жорсткага разгону пратэстаў, распаўсюд інфармацыі пра гвалтоўныя дзеянні сілавікоў. Пракуратура Генеральная Беларусі палічыла экстрэмізмам і вось злачынствам. Вось, і так, следчы камітэт Беларусі выставіў двум адміністратарам сеткі тэлеграм-каналаў «Нехта» абвінавачванні паводле 3 крымінальных артыкулаў. Іх вінавацяць у арганізацыі масавых беспарадкаў, арганізацыі дзеянняў, якіх груба парушаюць грамадскі парадак, распальванні сацыяльнай варожасці паводле прафесійнай дзейнасці. Вельмі сур'ёзныя абвінавачванні. Тым часам Роман з намі ўжо на сувязі. Роман, добрый дзень, прывітанне. Прывітанне. Гэта ўжо чарговы крок у вашай справе, так, справе, у якой вас абвінавачваюць у экстрэмізме. І калі раней ты казаў, што гатовы вярнуцца ў Беларусь у абмен на транспартаванне Лукашэнку ў Гайзгу, ось якая зараз твоя пазіцыя?
Ну, па-першае, моя пазіцыя не змянілася, і калі я сапраўды так патрэбны ўладам, я дагэтуль гатовы на такі абмен, таму моя прапанова як бы застаецца ў сіле. Па-другое, канешне, вельмі смешна было атрымліваць ад раніцы такія навіны. Я літаральна прачнуўся і пабачыў, перш за ўсё, ад журналістаў гэтыя навіны, якія мне ўжо напісалі. І вельмі смешна проста таму, што я ўжо больш за 5 месяцаў, амаль 5 месяцаў жыву ў іншай краіне, таму як бы яны могуць дасылаць якія заўгодна паперы і выстаўляць якія заўгодна патрабаванні Польшчы, але гэта будзе цалкам бессэнсоўна. Але вось пра што гэта сведчыць? Тое, што вось беларуская пракуратура не дае вам спакою, так? Вы дастаткова маладыя хлопцы, так, вам 20 з нечым гадоў, і яны так вось б'юцца за тое, каб вас экстрадаваць у Беларусь. Ну, я думаю, што перш за ўсё варта адзначыць тое, што раней ніводны апанент Лукашэнкі не атрымліваў такую узнагароду, як прызнанне тэрарыстамі. Па-другое, все ж таки яны, усе гэтыя запросы, усе гэтыя навіны, яны сведчаць толькі аб нейкім непрафесіяналізме, перш за ўсё, і я не ведаю, навошта ўвогуле гэта робіцца, бо як бы кожныя такія публічныя заявы, яны працуюць толькі ў мінус самой уладзе, хоць казалось бы, што ўжо далей некуды, але чым больш яны робяць такіх заяваў, тым больш як бы людзі проста з гэтага смеюцца, і ўсё адно як бы ніякага даверу да іх увогуле няма, і ўсе выдатна разумеюць, што ніводная еўрапейская краіна не будзе выдаваць ні мяне, ні Сцяпана. А чым будете займацца далей? Ці будете працягваць сваю экстрэмісцкую дзейнасць? Нагадаем, што Роман ужо не з'яўляецца адміністратарам тэлеграм-канала, нехта ён працуе на іншым праекце, таму... Ну, вось, уласна, я пра гэта і хацеў бы спытаць для тых гледачоў, хто не ведае пра гэтыя перастаноўкі, якія, правда, ўжо даўно прайшлі. Чым менавіта, Роман, вы будете займацца далей пасля такога экстрэмісцкага праекту удзелу ў нехта? Ну, тое, што я магу сказаць зараз, тое, што я займаюся, я працягваю займацца шмат якімі справамі, папросту гэта справы больш не публічныя. Але я думаю, што цягам бліжэйшых дзён я ўжо так распавяду і падрабязна пра новы праект, над якім я буду працаваць, і над новымі рэчамі, якія будуць з'яўляцца у тым ліку на медыапрасторы. Таму засталося, я думаю, што літаральна некалькі дзён, і якраз такі піар... Ну, то, можа, прыадкрыеш крышачку вось гэтую завесу таямніцы, распавядзеш нам хаця бы прыкладна, што гэта за медыяльны праект? Ну, я буду вяртацца ў тэлеграм-прастору, і гэта пакуль што, мабыць, все, што я магу сказаць, але я думаю, што літаральна праз некалькі дзён, калі я ўжо здолю публічна казаць пра тое, чым я зараз займаюся, ўсё абавязкова будзе, але я магу казаць, што так, гэта я вяртаюся на тэлеграм-прастору. І я думаю, што гэта будзе досыць цікава, асабліва вось тым шматлікім людзям, якія дагэтуль мне пішуць, пытаюцца пра тое, ці будзе нейкі мой уласны праект, ці будзе новы праект нейкі, над якім я буду працаваць. Дык вось, як бы так сапраўды буду, і засталося вось літаральна некалькі дзён да таго, як я ўжо здолею сказаць пра тое, чым я займаюся менавіта ў тэлеграм-прасторы. Ну, як бы вы адказалі на гэтае абвінавачанне Генеральнай пракуратуры аб тым, што вы, Роман, і Сцяпан Пуціла, што вы арганізоўвалі масавыя беспарадкі, дзеянні, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Хто ж гэта ўсё арганізоўваў? Чаму людзі выйшлі на вуліцы ў жніўні, ў верасні і далей? Чаму людзі выходзяць не толькі кожную нядзелю, але і ў іншыя дні? Ну, перш за ўсё варта адзначыць, што масавыя беспарадкі арганізоўваў якраз што АМАП, унутраныя войскі і таксама хто там, Губазік. Вось, таму як бы за масавыя беспарадкі мусяць адказваць тыя людзі, якія іх сапраўды ладзілі, якія забівалі людзей, збівалі людзей, якія сапраўды разбівалі там нават машыны і гэтак далей. І вось гэта менавіта з'яўляецца масавымі беспарадкамі, а не масавыя мірныя пратэсты, якія разганяліся з прымяненнем вялікага насілля і з сапраўдным тэрорам, я б сказаў так. Вось. А людзі ўсё адно працягваюць выходзіць, і нават неважна, ці ёсць нейкія заклікі
якія публікуюцца тэлеграм-каналамі ці не публікуюцца. Людзі ўсё адно працягваюць выходзіць, і гэта ў любым выпадку для ўлады нейкая кропка незвароту ўжо была пройдзена і пройдзена досыць даўно. Таму нават падзенне рэжыму гэта толькі пытанне часу. Роман, ці вы ўжо сёння з раніцы паспелі са Сцепанам абмеркаваць гэтую навіну ранішнюю? Не, пакуль што не паспелі, я нават не ведаю, пра што тут размаўляць. Гэта чарговы і досыць, я б сказаў, ідыёцкі крок ад уладаў, таму што гэта працуе толькі ў мінус ім. І нават пра што тут казаць, я, калі шчыра, не ведаю. У мяне гэтыя навіны выклікаюць толькі. Але агулам вы падтрымліваеце адносіны са Сцёпай, ці зусім у вас все разарвалася? Не, часам мы падтрымліваем адносіны, але гэта не нейкія блізка сяброўскія адносіны, але мы спакойна можам размаўляць па нейкіх працоўных пытаннях у тым ліку. Роман, дзякуй вам вялікі за размову, дзякуй вам, што скаментавалі гэтую абсурдную справу, чарговую абсурдную справу беларускага так званага правасуддзя. Гэта быў Роман Пратасевіч з Вільні, былы адміністратар тэлеграм-каналу «Нехта». Зычым плёну ў новым праекце. Усяго добрага. Дзякуй. А мы працягваем. І вось такая гісторыя з Віцебску. Выкладчыка кафедры агульнай стаматалогіі Віцебскага медуніверсітэту Александра Маісеева звальняюць з працы за прагулы, якія здарыліся, калі ён быў пад арыштам у ізалятары часовага ўтрымання. Самагаспадара таксама затрымалі за тое, што ў яго віселі на вакне проста чырвона-белыя фіранкі. Зараз гэтага дастаткова. І таксама дастаткова таго, што вас незаконна затрымалі, змясцілі ў ічу, а потым вас звальняюць з працы. Выкладчык Віцебскага дзяржаўнага медычнага універсітэта Александр Маісеев даведаўся учора, што звольнены за прагулы. Пра дэталі гэтага звальнення высвятляем у самога Александра. Дзень добры. Скажите, калі ласка, за што вас звольнілі, у чым справа наогул? Дело было таким образом. У меня дома висели шторы бело-красно-белого цвета. 20 числа меня вызвали по повестке в Октябрьскую РУВД, где на меня составили протокол. С протоколом я не согласился, и подозреваю, поэтому я был водворен в ВВС, где я провел почти 3 суток. После этого у меня был суд, где меня признали виновным по статье 23.34 и назначили 8 базовых штрафа. После этого на работе у меня начались проблемы. Мне пришлось написать объяснительные на имя ректора и завкафедры, где я объяснил, где я был, почему я не смог явиться на работу. Однако работодатель расценил мое отсутствие на работе как неуважительную причину, и я узнал вчера, что меня собираются уволить по статье за прогул. Што канкрэтна было пазначана ў загадзе, і ці тлумачылі вы, што у вас там ёсць даведка і сапраўды прычына была важкая? Да, в приказе указана статья Трудового кодекса и написано прогул без уважительной причины. Я приложил к своей объяснительной справку из АВС. И, насколько я знаю, РУВД направила бумагу в отдел кадров, где описывается то, где я находился. Однако все равно на мои доводы о том, что такое увольнение по статье, оно незаконно и несправедливо, мне никто ничего не пояснил. Будете рабіць якія-небудзь захады, каб узнавіцца на працы, каб доказать, что гэтае звольнение было несправедливым? Конечно, я буду предпринимать все возможные шаги, чтобы в законном русле отстоять свои интересы и восстановиться на работе. Александр, скажите, калі ласка, ці ведаюць уже про гэта ваши коллеги, як это ваше звольнение было успрынято ва университете? Большинство коллег не знает, насколько мне известно. Я поделился с некоторыми коллегами, и они были удивлены и ошарашены таким решением. В принципе, как и я. Ці гэта першы выпадак ва універсітэце, калі, у прынцыпе, звальняюць чалавека з палітычных нейкіх прычын, матываў? Насколько я знаю, нет. Однако такие случаи уже были у нас в университете, но я не хотел бы комментировать это без разрешения человека, который непосредственно был участником этой истории. Ці правильно я разумею вас, что вас звольнілі згодна з артыкулам з нейкім працоўнага кодексу, так?
Да, по статье за прогул. То есть это статья, ну, я не юрист, но, насколько я понимаю, это увольнение в связи с дисциплинарным взысканием, прогул без уважительных причин. Ці сапраўды судовае рашэнне, як вы ацэньваеце, судовае рашэнне было справядліва наконт, гэта вісеў сцяг, я так разумею, так, на вашем акне, ці што гэта было? Ну, я использовал, я говорил, я и писал в рапорте, и в суде, что я считаю, что я в своей квартире имею право использовать шторы любой конструкции, любой расцветки. Как это трактует милиция, ну, меня это, к сожалению, я на это никак повлиять не могу. Вот. Но в любом случае, то есть меня подвергли административному задержанию на 3 суток, я провел 3 суток ВВС, мне присудили 8 базовых штрафов. Я считаю, что это, ну, это просто абсурд. Про деталі свайго звальнення нам расказаў выкладчык медуніверсітэта ў Віцебску Александр Маісеев. Зміцер Казакевич, Белсат. Вось такая гісторыя з Віцебску про то, як нават чырвона-белыя фіранкі в акне могуць палічыць незаконным пікетам. Але такое адбываецца не толькі ў Віцебску, не толькі ў Менску, па ўсёй Беларусі. Шановное гаспадарства, калі вас альбо ваших знаёмых затрымлівалі за таксама нейкія абсурдныя артыкулы, за нейкія абсурдныя абвінавачваннем, таксама пішыце нам паведамленне на наш рэдакцыйны нумар тэлефону, на Viber альбо смс-паведамленне. Мы зможам зачытаць ваши гісторыі ў наўпроставым эфіры. А цяпер пераносімся ў Магілёў. Хоць па ўсёй Беларусі зараз затрымліваюць журналістаў, сапраўды журналістыка сталася ў Беларусі зараз адной з самых небяспечных прафесіяў. Вось, напрыклад, журналісты фрилансеры Аліна Скрабунова і Александр Сідарэўскі былі затрыманы, іх сканфіскавалі ўсю тэхніку. Гэта толькі адзін з прыкладаў, шматлікіх прыкладаў таго, як улады зараз распраўляюцца фактычна з незалежнай журналістыкай. Тым часам з намі на сувязі магілёўскі праваабаронца Алесь Райканін. Алесь Райкан, добрый день. Як вы ацэньваеце сітуацыю, якая вось зараз у Магілёве адбываецца? Наколькі гэта ўсё можна палічыць правільнымі дзеяннямі з боку міліцыі? Ну, тое, што зараз адбываецца ў Магілёве і тое, што адбылося менавіта з Алінай Скрабуновай, гэта проста звычайны такі палітычна матываваны пераслед. Той обшук, які ў яе адбыўся па артыкуле 22.9 за тое, што яна супрацоўнічае замежным СМІ без акрэдытацыі, гэта нішто іншае, каб спроба проста пазбавіць журналістаў без усякай тэхнікі, без магчымасці працаваць. Вось і ўсё. Я ведаю, што Аліна дастаткова даўно працуе на Белсат, у яе ўжо вельмі шмат протоколаў по 22.9 КААП, але я не памятаю такога выпадка, калі гэта выклікала менавіта такія вось брутальны маштабны обшук. Спадарова, Алесь, а вось агулам які зараз маштаб рэпрэсій у Магілёве? Ці шмат людзей затрымоўваюць, ці шмат людзей судзяць? Вось якая абстаноўка менавіта ў вашым горадзе? Ну, глядзіце, калі казаць менавіта пра адміністрацыйны пераслед, то паколькі Магілёў ён і осені і на пачатку зімы таксама быў такі вельмі не пратэсны горад, скажем так. Спакайнейшы горад, скажем так? Спакайнейшы, так. Так. Зараз менавіта нейкіх затрыманняў за акцыі пратэсту няма. Ва ўсялякім выпадку мы пра гэта не ведаем. Але зараз ідзе такая дастаткова моцная кампанія па прэсінгу незалежнага самвыдату. То бок ёсць газета ў Магілёве, Магілёўскі весці, якую выдаюць самі магілёўцы. І вось, наколькі мы ведаем, там ужо больш за 5 чалавек так ці інакш атрымалі артыкулы за распаўсюд гэтай вось самай газеты. Ну і што тычыцца судоў, зараз у нас у асноўным ідуць крымінальныя справы. Мы нават палічылі, што у нас было такое крымінальнае бінго, то бок кожны дзень на гэтым тыдні быў разгляд нейкай крымінальнай справы, у якой можна было ўбачыць менавіта палітычны матываваны пераслед. А можна было ўбачыць жорсткасць менавіта з палітычных прычынаў, жорсткасць з боку суддзяў, неадпаведнасць пакарання? Ну, на гэты конт пакуль яшчэ цяжка судзіць, бо гэтыя справы ідуць яшчэ ў працэсе. Па-другое, вельмі шмат справаў звязаныя менавіта з 369 артыкулам. Гэта
за аскарблення розных там чыноўнікаў, скажем так. І там няма, напрыклад, лішэння свабоды, ёсць толькі абмежаванне волі, так званая хімія. У той жа бок зараз мы чакаем суда над Петрухіным і Кабанавым, знакамітымі беларускімі блогерамі, якіх будуць судзіць у судзе Кастрычніцкага раёна Магілёва. Ось, і там, хутчэй за ўсё, уже будуць такія, ну, як Паўлу Спірыну, там, я думаю, не менш за 4,5 гады просто кожны. Ну, вось мы ведаем, што у розных гарадах Беларусі адбываюцца вось гэтыя працэсы, якія відавочна з'яўляюцца палітычна акрэсленымі. Напрыклад, у судзе Фрунзенскага раёну сталіцы 3 гады абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу атрымаў інжынер-праграміст Сцяпан Чыкілёў, якога збіў міліцэйскі мікрааўтобус на сустрэчнай паласе, а вось ён аказаўся вінаватым у злосным хуліганстве. Што можна зрабіць у гэтай сітуацыі? Якой логікай кіравацца? Як дзейнічаць, каб, па-першае, абараніць сябе ад падобных абвінавачанняў альбо, прынамсі, знізіць шкоду? Ну, дакладнага адказу тут няма. Уся справа ў тым, што зараз ідзе такая планамерная зачыстка поля палітычнага, у тым ліку і пратэснага, і зараз улада просто дэманстратыўна паказвае, што кожны чалавек, які так ці інакш быў хоць дзесьці там заўважаны, ён просто атрымае напоўніцу. Хаця у выпадку з Шыкілёвым, я так думаю, што тут быў пэўны гуманізм, або яму далі ўсё ж такі абмежаванне волі, а не просто закінулі за краты там, за тое, што яго збіў міліцэйскі мікрааўтобус. Далей ўсё будзе толькі горш, і ну, калі у вас ёсць нейкае падазрэнне на тое, што супраць вас могуць быць такія пэўныя дзеянні, то, напэўна, лепш за ўсё проста з'ехаць з гэтай краіны на дадзены момант. Спадару Алесь, з'ехаць, канешне, гэта адзін шлях, і выбірае яго цяпер, ну, што ўсё болей і болей беларусаў, але тым не менш ёсць людзі, якія застаюцца ў нашай краіне. Вось як сябе трэба паводзіць, калі, напрыклад, вось калі мы узгадаем сітуацыю з Алінай Скарбуновай, калі да вас прыйшлі з обшукам, як сябе паводзіць, ці як забяспечыць вось гэтай супрацьпраўныя дзеянні, прынамсі мець потым нейкія доказы, што трэба зрабіць, пра што трэба памятаць? Тут трэба ўсё ж таки падзяляць. Да Аліны прыйшлі нават не з обшукам, а з аглядам. І гэта адміністрацыйны працэс. А калі да вас прыходзяць з обшукам па крымінальнай справе, гэта ўжо іншае. Агульнага тое, што калі да вас прыходзяць, то абавязкова павінна быць санкцыя пракурора на там агляд ці обшук. Акрамя таго, калі гэта агляд, то фактычна міліцыянты не маюць права там штосьці чапаць у вашай кватэры ці доме. Яны могуць, што называецца, толькі глядзець. Хаця, ну, відавочна, што гэта не выконваецца. Калі гэта обшук, то, па-першае, ні ў якім разе нельга выпускаць іх з поля позірку. Па-другое, абавязкова тэліць адвакату. І па-трэцяе, абавязкова тэліць журналістам. Бо калі ўсё ж такі там міліцыянты ці супрацоўнікі іншых структураў ведаюць, што там на лесвіцы дзесьці стаяць журналісты, яны паводзяць сябе, ну, крыху, ну, лагодней, назовем гэта так. Ось. Ну, і таксама дакладна трэба патрабаваць, каб вам выдалі ўсю тую опіс усёй той маёмасці, якую у вас ўсё ж такі вынімаюць. Бо пачасціліся выпадкі, калі у людзей, напрыклад, штосьці забіраюць, ім увогуле нічога не даюць, і фактычна гэта проста такі грабеж сярод белага дня, калі там у чалавека вымаюць тэхніку, а ён нават не можа нічога даказаць. Ось, таму абавязкова трэба быць акуратным з паперамі і заўсёды вельмі пільна чытаць тое, што там напісана. Ну, вось, уласна, наши калегі у Магілёве, я нагадаю, трапілі ў такую сітуацыю, што прыйшлі міліцыянты на агляд, то бок гэта адміністратыўная справа, але забралі 2 відэакамеры, 2 ноутбукі, 1 нетбук, тэлефоны і фотокамеры, сістэмны блок, флешкі, і нават штатывы забралі і ніякіх дакументаў не выдалі. Вось гэтыя дзеянні міліцыянтаў, ну, абсалютна знаходзяцца па-за прававым полем. А яны ўвогуле пра гэта зараз не думаюць, бо нават калі ўявіць, што іх былі нейкія законныя там
прычыны прыйсці і штосьці забраць, навошта ім штатыў. Ну вось якім чынам штатывы ўвогуле гэтага тычыцца. Гэта была дакладная планамерная акцыя па тым, каб Аліна Скрабунова разам з аператарам проста не спрацавалі на наступным тыдні. Хутчэй за ўсё, я так звязваю гэта з справай Кабанова і Петрухіна. Вось і ўсё. Што рабіць у гэтых выпадках? На жаль, менавіта ў момант самога агляда вы нічога не можете зрабіць, бо мяч на іх баку, што называецца, на дадзены момант. Але гэта ў любым выпадку трэба абскарджваць і ў пракуратуру, і калі спатрэбіцца дайсці да суда і гэтак далей. Дякую вялікі. З намі на сувязі з Магілёву быў праваабаронца Алесь Райкан. Галоўныя высновы з нашай размовы такія, што, шаноўнае гаспадарства, заўсёды мейце пад рукой тэлефоны журналістаў, праваабаронцаў, не выпускайце міліцыянтаў без нейкіх дакументаў, што яны ў вас канфіскуюць. Канешне ж, будьце асцярожныя, а вось тое, што зачышчаюць поле журналістаў, гэта зразумела ўжо па ўсёй краіне, але цяпер сітуацыя такая, што кожны з нас, фактычна, кожны з беларусаў, які мае звычайны смартфон, можа быць журналістам, можа запісаць відэо, правда, нейкую сітуацыю, сведкам якой з'яўляецца, можна гэта вельмі хутка даслаць праз чат-боты, альбо ёсць вельмі шмат шляхоў, як падзяліцца гэтым відэо, напрыклад, з Белсатам, альбо з іншымі медыямі, якім вы давяряеце, і все вельмі хутка гэта пабачыць. Таму, дарагія нашыя гледачы, дапамагайце журналістам, яны сапраўды зараз працуюць у вельмі цяжкіх умовах. А мы працягваем. Гісторыя грамадзянкі Літвы, якая звярнулася ў літоўскую паліцыю у сувязі з брутальнымі дзеяннямі беларускіх міліцыянтаў. Гэта Марыя Матусевіч, якая апошнім часам, апошнія гады жыла, працавала ў Лондане, але ў жніўні разам з мужам прыехала ў Менск, ну і вось разам з мужам іх затрымалі, калі Марыя насіла ваду і медыкаменты удзельнікам пратэстаў. Яе моцна збілі, але міліцыянты не абмежаваліся гвалтам і прынізлівым абыходжаннем. Давайте послухаем. Я толькі яшчэ хочу дадаць, што гэта ўжо другі выпадак, калі грамадзяне звяртаюцца з позвам супраць беларускіх праваахоўнікаў, так званых, у літоўскія органы. Вось, то бок, выкарыстоўваючы міжнародную юрысдыкцыю. Вось гэта вельмі цікавы выпадак. Давайте сапраўды паглядзім гэтую гісторыю. Я всегда была аполитична, как это можно говорить. Ну, не было потребности и необходимости вообще разбираться во всем этом. Потому что ты такой, ну, усатый, там, жесточайший, вот это все. Ну и ладно, живем дальше. Ну, а потом, конечно, когда... Это уже был период, когда я жила в Лондоне, читали новости, все равно следила за всеми новостями, и это был огромный шок, что у человека хватает столько наглости. И было страшно за все, что такие кандидаты есть, наконец-то, конкурентоспособные, интересные личности. И когда начали сажать, и когда людей в цепях били, вот это все началось, конечно, очень сильно больно было, переживала очень. Потому что и мои друзья там были в цепях, то есть в Минске, пока в цепях солидарности, в Минске, пока я была в Лондоне. И мы с двумя девчонками загруппировались в Лондоне, все, организовали акции там. Они до сих пор продолжают свою деятельность. Я думаю, что не, надо гнать в августе во всю мощь как можно быстрее туда, на родину. 11 числа мы решили, что нецелесообразно лезть в пекло. Потому что, ну, мы были не готовы там строить баррикады, не готовы были уже, если честно, там и в цепках этих всех стоять, ну, потому что понимали, что это плохо очень закончится. Но мы решили поступить по-другому. Мы закупили воду, сделали такие аптечки первой помощи, то есть там были бинты, пластыри, перекись. Сделали такие вот аптечки эти, и я, мой на тот момент еще парень и друг, решили развозить это все по городу, то есть протестующим, помогать им. Развозили, все было нормально. И только собирались ехать домой уже. Ну и все, и нас останавливают гаишники, даже не подходят, все, сразу выбегает ОМОН. Вот это вот все, мордой в пол, руки за голову. Классика жанра. Ну, потом было
Уже тогда начали издеваться, сначала словесно, потом обрыскивали всю машину, нашли мой литовский паспорт, говорили, что там я кукловод, сколько мне заплатили, приехала тут страну разрушать. Били ребят руками и дубинками. Меня не били, а потом вспомнили, что у меня литовский паспорт. И со словами, что раз ты литовка, а в Литве феминизм, будешь отгребать как все, начала отгребать и я. Вот. Потом мы приехали во Фрунзенское, там уже, конечно, была жесть. То есть то видео, которое от байпола, это еще цветочки. На самом деле, там уже, когда мы приехали, было там 200 человек. Очень сильно всех избивали жестко. Не щадя, в общем-то, пыточную устроили из тира. Вот. Ну, меня уже как бы с большего там не трогали. То есть только такое словесное было. Ну, там пару раз еще на допросе ляснули, чтобы не расслаблялась. Вот, мальчиков моих очень сильно побили. Там мужу с колена прописали, другу дубинкой прошлись. Потом была Окрестина. Меня выпустили первый из нас троих. Ребят выпустили уже из Слуцка 14 числа. То есть меня выпустили 13 ночью, ребят 14. И ребят успели осудить в Окрестино. Там мужу дали 15 суток, другу 11. Меня ничего не успели не сделать, не осудить, ничего. Когда вышли, сразу мужу решили, что будем аннулировать, то есть чтобы мы могли уехать, потому что мы сразу на тот момент уже приняли решение, что все, надо валить. Ну, на тот момент еще был парнем. Смогли аннулировать, потому что он заикается, ну и все, начали собирать вещи. Хотя при всем при этом мы еще 2 месяца были в Минске. Мы уже успели свадьбу сыграть, и там документы все сделать, и, в общем-то, как бы даже особо не торопились. И все, мы уехали в Вильнюс, все хорошо. И тут приходит письмо домой о том, что решается вопрос о аннулировании моего белорусского вида на жительство. То есть у меня литовский паспорт с рождения от мамы, но я выросла, родилась в Минске и всегда там жила. Сначала они решили аннулировать. Я думаю, здравствуйте. Звоню в миграцию, спрашиваю, а что? А чё? А чего? 23-34. Народная статья за одно административное нарушение. Все, аннулировали вид на жительство и закрыли въезд на 5 лет. Шановне господарство, у нас у студії з'явився гость Андрей Єгоров, старший аналітик Центру європейської трансформації. Ми обміркуємо те, що відбувається у Білорусі, те, що зараз змінилося, тому що, як бачимо, Андрій, тепер зовсім інша ситуація, як було у жнівні, у вересні. Чому люди перестали виходити? Невже тільки морози винуваті і надвор'я у тим, що люди перестали виходити на вулиці на масові протести? Не тільки, звісно, морози, але гэтых фактор так само є, але є хутчэй така психологічна стомленість людей з одного боку, а з іншого боку у країні усталяване таке амаль військове становище, надзвичайна ситуація і вельмі вирос узровень репресій. То бок яны значна больше караюць, на большыя тэрміны, выкарыстоўваюць крымінальны пераслед масава, і гэта падвышае кошт удзелу. Ну і натуральна, вось гэтыя рызыкі і кошт гэтага удзелу змяншае колькасць людзей, якія гатовыя выходзіць і пратэставаць так актыўна, як яны пратэставалі ў папярэднія месяцы. Ну, але мы бачылі сапраўды нацыянальны ўздым, мы бачылі, калі да паўмільёна даходзіла лічба адначасова удзельнікаў масавых пратэстаў, таму што людзі выйшлі якраз такі супраць гвалту, людзі выйшлі супраць дзеянняў сілавікоў 9, 10, 11 жніўня. Чым гэты нацыянальны ўздым адрозніваўся ад ранейшых гадоў? Што мы пабачылі прынцыпова новае? Ну, відавочна, што вось гэтым уздым характарызаваўся, ну, то есть масавасцю. То бок людзі бачылі, што іх большасць, і гэта, ну, сапраўды была большасць людзей, якая падтрымлівала дэмакратычныя змены, патрабавала ўзнаўлення справядлівасці. Гэта хіба, ну, самая галоўная характарыстыка. Але ў тым ліку было важна, што вось гэтая палітычная мабілізацыя, яна рэалізоўвалася ў цалкам новых формах. Гэта было адрозна ад того, як дзейнічала папярэдняя палітычная дэмакратычная пазіцыя ў Беларусі. Гэта былі новыя людзі, якія
якія прыходзілі, гэта быў такі вось імідж там не палітыкаў у пэўным сэнсе. То бок людзі без палітычнага мінулага. Людзі без палітычнага мінулага з іншай сферы, у якіх ёсць рэпутацыя, якая заваяваная не ў палітычнай сферы, якія мелі такі вось імідж нейтральных хутчэй людзей, яны не былі звязаны з традыцыйнымі празаходнімі арыентацыямі. Была новая структура палітычнай камунікацыі і мабілізацыі, якая вялася. Была першая кааліцыя, фактычна натуральная, якая склалася паміж трымя галоўнымі палітычнымі лідарамі. Было раздзяленне на тэхналагічную каманду, якая кіравала структурай палітычнай кампаніі, якая была. Дарэчы, калі казаць пра гэтую кааліцыю, сімваламі гэтай кааліцыі сталі сімваламі гэтага пратэсту сталі Святлана Ціхановская, Марыя Калеснікава і Вераніка Цапкала. Тры жанчыны, гэта таксама новыя сімвалы, зусім, на маю думку, адрозніваецца ад таго, што было ў папярэднія гады, хаця шмат хто не мог прадказаць штосьці падобнае, што менавіта жанчыны стануць наперадзе. Так, гэта таксама было цікава, што менавіта жанчыны сталі сімвальнымі лідарамі беларускай рэвалюцыі, яго пачатку, і ўрэшце рэшт яны захоўваюцца сёння ў гэтай лідарскай якасці, таму што Святлана Ціхановская на сённяшні час рэпрэзентуе сабой увесь гэты пратэсны рух да сённяшняга часу. Але мы бачым, што ўсё ж такі праблема ёсць, і цяпер мы бачым штосьці больш падобнае на дзеянні апазіцыі ў мінулыя гады. З чым гэта звязана і перадусім чаго чакаць далей, калі нічога не мяняць? Мы бачым зараз гэта такая трывожная тэндэнцыя, тое, што вось гэтыя новыя формы, якія з'явіліся, у якіх рэалізоўвалася грамадская актыўнасць, яны ўсё больш і больш скотваюцца да традыцыйных рэек, у якіх дзейнічала старая апазіцыя. То бок гэта большая такая празаходняя арыентацыя, гэта акцэнт на такіх масавых пратэсных акцыях, прывязаных да датаў, а не да нейкіх сэнсаў. Гэта такія рытуальныя складанні спісаў пацярпелых у пэўным сэнсе і вінаватых у тых ахвярах і парушэннях правоў чалавека. Я прашу прабачэння, я не магу пагадзіцца, што это толькі рытуальнае. Ёсць розніца ў тым, што цяпер існуе, напрыклад, ініцыятыва «Байпол», створаная былымі следчымі, былымі міліцыянтамі, якая праводзіць канкрэтна следчыя дзеянні і усталёўвае хто, што, калі дакладна рабіў, збірае пацверджанні, фота, відэа, дакументальныя пацверджанні злачынствах канкрэтных людзей. Гэта ўсё ж такі іншы ўзровень, чым было раней. Таксама можна ўзгадаць і міжнародную юрысдыкцыю, якая выкарыстоўваецца для пераследу. Але тут для мяне галоўнае, што гэта комплекс дзеянняў, які ёсць. Урэшце рэшт, як і раней санкцыямі і пакараннем вінаватых, мы абмяжоўваліся дзеяннямі, якія мы не маглі імплементаваць у краіне. І зараз мы з гэтым жа самым і звязаныя на сённяшні час. То бок сімвалічна гэта вельмі важна. Канешне, гэта добры працэс, ён мае значна большую ступень уплыву, чым тое, што было раней. Але ў сэнсе гэта ўсё роўна замыкае нас у пэўным сэнсе на тым старым комплексе дзеянняў, які рэалізоўвала апазіцыя. Калі мы будзем рабіць толькі гэта, то гэта нас хутчэй не будзе прасоўваць да перамогі. То бок тая дзейнасць, якая вядзецца, яна ўсё ж такі неабходная. Канешне, яна неабходная. Я кажу пра тое, што нам трэба звяртаць увагу на тое, што было інаватыўным, іншым, рэалізоўвалася ў новых формах і не пакідаць гэта па-за рамкамі ўвагі, не канцэнтравацца на тым, што мы рабілі ўжо раней і што вяло нас да маргіналізацыі. Хутчэй трэба глядзець на тое, што нам падчас 2020 года адчыняла новыя перспектывы, новы ўплыў на грамадства. Што могуць лідары народнага пратэсту, што могуць у тым ліку самі людзі зрабіць вось гэта прынцыпова новае ў цяперашніх умовах? На сённяшні час пратэст беларускі стаў значна больш структураваны. То бок з'явілася проста ўздым, выбух грамадзянскай супольнасці, з'яўленне новых структураў.
Гэта натуральна дваравыя ініцыятывы, якія ёсць. Гэта прафесійныя супольнасці, гэта новыя прафесійныя саюзы, гэта студэнцкія арганізацыі, гэтак далей, гэтак далей. І вось яны становяцца на сённяшні час галоўнай базай для развіцця гэтага пратэсту. То бок, калі мы выйграем развіццё і ўмацаванне гэтых структураў, калі яны стануць уключаць большасць людзей, калі яны будуць больш арганізаваныя, больш звязаныя, каардынаваныя паміж сабою, больш уплываць на наших палітычных лідараў і быць звязаны структурамі даверу паміж імі. Вось гэта дае спадзеў на тое, што нават калі сёння мы назіраем такую контррэвалюцыю ў Беларусі, урэшце рэшт вось гэтае апірышча ў выглядзе структураванай грамадзянскай супольнасці зробіць нашу перамогу непазбежнай. Ну, таксама дзейнічае і рэжым Александра Лукашэнкі, палітычны, таксама дзейнічае ў тым сэнсе, як спрабуе легалізаваць свае дзеянні, свае рэпрэсіі. І вось так званы ўсебеларускі народны сход, да яго засталося зусім мала часу, будуць збіраць прыхільнікаў дзейнай улады, хаця гэта нібыта ўсебеларускі народны сход, але трапіць туды практычна немагчыма з вуліцы. Вось што думаюць грамадзяне пра гэты ўсебеларускі народны сход, так званы, давайце паслухаем разам. Там толькі людзі, якія прайшлі спецыяльны адбор улады. Так что я думаю, это не ўсё общество там представлено. Тому не вельмі цікаво. Все-таки мероприятие очень интересное и важное для всех белорусов, потому что мы должны там услышать не только чьи-то мысли, но и свои. По мне это цирк, потому что все понимают, что он нелегитимный, и созывать какой-то нелегитимный орган. Август все показал, поэтому дальнейшее это военная хунта, которая захватила власть. Вот и все. Мне это не цікаво, потому что это не представляет народ, этот сход. Я не знаю, даже по новостям только белорусским смотрю, там говорят, даже не интересуюсь этим, что там, кто будет собираться, когда собираться и что они там будут решать. Отрицательно ставлюсь к этому, собранию. Ничего не решает, народ должен решать, а не собрание это. Очень отрицательно отношусь. Считаю, что это все неправомерно, незаконно. Вот. Что еще сказать? Творится беспредел полный. Да, это просто сборище клоунов каких-то, непонятно для чего. Это просто еще одно представление цирка, все. Не цікаво, бо я ніяк не занимаю. Вот все, что я могу про это сказать. Если честно, ничего хорошего. И мне очень грустно, и я надеюсь, что все будет хорошо. Вот на что я надеюсь. А за этими новостями я даже не хочу следить. Поэтому самое главное, чтобы все были здоровы сейчас, поменьше болели и носили маски. Вы же видели, вы же сами прекрасно видели, какие списки, какой отбор идет людей и кого туда берут на этот сход. Якобы 3 человека только из оппозиции, да? Спасибо. Мы знаем, кто эти 3 человека из оппозиции, которые якобы... Вот. Я не могу вам ничего сказать, потому что кто смотрит Белсат, тот прекрасно все понимает. Вось такія меркаванні. Ваша думка, ці можам мы казаць, што меркаванне апытаных Белсатам жыхароў Менску прадстаўляе больш-менш шырока меркаванні жыхароў Беларусі? Я думаю, что так беларусы зараз разумеюць нелегітымнасць гэтага ўсебеларускага народнага сабрання і адлюстроўвае настроі. Зноў-такі яно вынікае з таго, што людзі па большасці прытрымліваюцца той самай пазіцыі нелегітымнасці беларускай улады. Таму ўсё, што яны робяць, там выклікае натуральны сумнеў. І мы бачым, што людзей не ўдалося пераканаць у тым, што гэта нейкі дэмакратычны працэс абмеркавання з людзьмі, зменаў, паправак у Канстытуцыі, нешта такога. І людзі разумеюць, што удзельнікі ВНС не рэпрэзентуюць беларускі народ. Добра, а зараз мы на хвілінку злучымся з нашай карэспандэнткай у Менску Марыяй Арцыбашава, якая таксама сочыць за сітуацыяй на вуліцах сталіцы. Маша, вітаем. Распавядзі, калі ласка, што ты бачыла сёння адметнае? Добрый день, уважаемая студия. Что адметнага ўжо гэта не адметнага, тоже хутчэй звычайная карціна для нядзелі. Па дворах ходзяць так званыя ціхары, сочаць, каб людзі не збіраліся.
стаять под домами на кропках, где звычайно были объявлены места сбору. Так само катаются машины ДАИ, катаются милицейские бодики по улицах. Ну, высочивать, просочивать ситуацию. Из-за того, что... Тобто ти маєш на увазі, що зараз все ж таки зауважена діяльність міліціянтів у дворах і на вулицях? Так, менавіта гэта, тому що гэта бачна, менавіта і у свій початок нават інших районів, що люди пишуть про те, що менавіта на кроках збору звичайних ранейших уже стаять ціхары і высочваюць, прысочваюць людзей, каб яны не збіраліся і нешта вытэлефаноўваюць, тэлефануюць. Ну, людзі сочаць за імі праз вокны ці проста там побач праходзячы, даюць інфармацыю ў чатах адзін аднаму пра тое, каб людзі былі акуратныя і абыходзілі гэтыя месцы за кіламетр. Ну, Марыя, мы ведаем, што ты падтрымліваеш кантакт з жыхарамі вось гэтых двароў менскіх, якія аб'ядноўваюцца ў гэтай ініцыятывы. Ці ўсё ж такі яны праводзяць акцыі у той час і ў тым месцы, дзе іх не можна адсачыць? Так, праводзяць акцыі, да гэтай пары праводзяць, правда, сёння значна халадней, і натуральна людзей менш выбралася ў такі мароз. Але акцыі праводзяцца, адзінае, што скажу, што людзі пільнуюць, дзе гэтыя ціхары, дзе гэтыя машыны, і стараюцца, калі ўжо сабрацца, то стараюцца абыходзіць тыя месцы і ісці іншымі маршрутамі. Ну і натуральна выбіраецца час не звычайна, як мы прызвычаіліся, так, 12 ці там другая дня, а крыху іншы час, альбо там ад самай раніцы, альбо увечары, альбо і ў раніцы, і ўвечары. Ну і натуральна вядуцца размовы пра выхады ў іншыя дні, якія таксама патрэбныя. Ну і як мы бачым, сапраўды людзі збіраюцца і сярод тыдня, і праходзяць маршамі ці стаяць ланцугамі у будні, і пятніца таксама такі вельмі зручны дзень для людзей, і ў пятніцу ўвечары таксама збіраюцца людзі. Ну, то, по прынцыпе, і таксама яшчэ вядуцца гаворкі пра тое, што прыйшла інфармацыя, што сілавікі ўжо злосныя на раёны, на тое, што людзям удаецца ўсё роўна да гэтай пары збірацца і ісці маршамі, ну і кажуць пра тое, што ёсць загад караць такіх людзей актыўных ужо крыміналкамі. І вось цяпер абмяркоўваецца гэта ў чатах, і што з гэтым рабіць, і якім чынам забяспечыць сабе некую бяспеку. Дякую, Марія. Будь на сувязі, будь у бяспецы. Таксама мы ведаем, што зараз ідзе сапраўднае паляванне на журналістаў незалежных медыяў у тым ліку. Ну што ж, у такіх умовах, калі нават дробную мясцовую акцыю пратэсту ўжо становіцца небяспечна зрабіць пад пагрозай крымінальнай справы, мы ведаем, што частка грамадскіх дзеячаў апазіцыі стварае свой альтэрнатыўны народны сход, і мы ведаем, спадар Андрэй, што вы таксама там зарэгістраваны. Вось распавядзіце, у чым сутнасць, як можна ўвогуле правесці зараз народны сход альтэрнатыўны вось гэтаму 6-му сабранню прыхільнікаў Александра Лукашэнкі? Ну, па-першае, гэты сход неабходны нам як такая рэпрэзентацыя зноў-такі нармальная беларускага грамадства і розных групаў беларускага грамадства. І платформа сход унікальная тым, што яна дазваляе вылучацца кандыдатам, там любым людзям, любым грамадзянам у незалежнасці ад іх палітычных перакананняў. У тым ліку там ёсць некая частка людзей, якія нават згодныя з цяперашняй уладай, і гэта дае пэўную магчымасць пагаварыць розным групам
пра актуальныя пытанні і праблемы ў Беларусі. Не так, як на беларускім народным сходзе, дзе толькі адабраныя людзі, а сапраўды людзі, якія рэпрэзентуюць пэўную колькасць галасоў, якія аддаюць за іх людзі. Вось гэта асноўная пэўная ідэя і магчымасць, якую дае сёння платформа «Сход». Ну, я нагадаю, на онлайн-платформе народных прадстаўнікоў «Сход» пачалося ўжо, ідзе галасаванне за вылучэнне у дэлегатаў, а вядома будзе фінальны спіс дэлегатаў будзе вядомы 8 лютага. І вось адрозненне ў тым, што таксама выбраць свайго прадстаўніка можна таксама. У адрозненне ад Всебеларускага народнага сабрання, куды проста ідуць дэпутаты масава, тут можна галасаваць любому удзельніку. Любы удзельнік можа галасаваць. Вось так, як людзі галасавалі праз платформу «Голас» у свой час, то бок тое самае будзе і зараз пры галасаванні за дэлегатаў Сходу. І вось гэтыя 328 дэлегатаў, чаму менавіта столькі, і што змогуць гэтыя людзі зрабіць у дадзенай сітуацыі, і ці не можа быць сітуацыі, калі проста ўсіх удзельнікаў затрымаюць да таго, як штосьці пачнецца, альбо нейкі іншым спосабам спыніць гэтую сустрэчу. 328 гэта мяркуемая колькасць дэлегатаў, якая ўзнікае проста з-за адміністратыўна-тэрытарыяльных падзелаў Беларусі, дзе прыкладна ёсць там 30 000 выбаршчыкаў на кожнага дэлегата, які вылучаецца, акругі разбітыя па тэрытарыяльным прынцыпе, таму так атрымоўваць. Колькі ўрэшце раз будзе выбрана, пакуль невядома, бо не ўсе 328 акругаў, так бы мовіць, запоўненыя кандыдатамі, таму будзе хутчэй за ўсё менш. Спыніць гэта дастаткова складана, бо гэта ўсё ж такі будзе арганізавана праз інтэрнэт, але ў сённяшняй сітуацыі ў Беларусі, калі мы ведаем, што проста за фіранкі чырвона-белыя чалавек можа атрымаць адміністратыўны арышт, то мы не можам прагназаваць. Але людзі ведаюць пра гэта, і яны выбіраюць такі шлях асабістага дзеяння, ведаючы пра гэтую рызыку, але тым не менш яны лічаць, што яны мусяць удзельнічаць у гэтым сходзе як дэлегаты, бо яны мусяць абмяркоўваць, нешта вырашаць адносна таго палітычнага крызіса, які склаўся ў краіне. І гатовыя таксама да інтэрнэт-блакады? Я думаю, што так, што будуць там розныя варыянты таго, калі это будзе татальная інтэрнэт-блакада Схода, мы будзем шукаць іншыя варыянты. Я думаю, што людзі будуць мець магчымасць у тым ліку і арганізацыю ў такіх малых тэматычных групах, а там, калі малыя групы, вы можаце ўсё ж такі фізічна дзесьці сабрацца пры неабходнасці. Але я не думаю, што яны дойдуць да інтэрнэт-блакады Сходу. Дзякуй за эту інфармацыю. З намі у студыі быў Андрэй Егораў, палітолог, старшы аналітык Цэнтру еўрапейскай трансфармацыі. У тым ліку мы абмяркоўвалі гэтую цэнзуру, якую зараз ужываюць улады. Ужываюць у тым ліку і супраць журналістаў. Мы ведаем, спадарства, што зараз у турме знаходзяцца нашыя калегі, у тым ліку белсатаўцы. І 9 лютага, то бок паслязаўтра, распачнецца суд паводле крымінальнай справы супраць журналісткі Кацярыны Андрэевай і аператаркі Дар'і Чульцовай, якія проста знаходзяцца за кратамі за то, што рабілі сваю працу. Яны рабілі онлайн-трансляцыю з вакна кватэры над плошчай пераменаў у Менску, калі тады, вы памятаеце, калі сілавікі разганялі людзей на месцы, дзе апошні раз бачылі жывым Рамана Бандарэнку. Каця і Даша, гэта нашыя калегі, яны ўжо 3-й месяц за кратамі, і маці Дар'і вельмі чакае ад гэтага дня не толькі справядлівасці, а колькі хоць нейкай пэўнасці, што да лёсу дачкі, каб ведаць, што з ёй зараз. І наша калега Аліна Скрабунова сустрэлася са спадарняй Наталлі. Давайте паглядзім гэтае відэа. Мы размаўляем з Дашынай маці, Наталляй. Вітаю вас і адразу пытанне. Даша знаходзіцца за кратамі 2 месяца. Які зараз яе маральны і фізічны стан? Моральный, наверное, держится очень даже в боевом духе. Потому что в письмах все очень даже по-боевому. Сейчас она пишет, что здорова. И адвокат всегда мне, кстати, говорил, что
сказала, что здорово, все хорошо. Я ей очень горжусь, хоть я ее и постоянно допекаю тем, что она туда влезла. Но просто я ее люблю и хочу, чтобы у нее все было хорошо. Но она у нас воин, Даша победительница у нас. А што напішет у лістах свае думкі наконт гэтай крымінальнай справы і наконт суду? Она такого даже близко не пишет, потому что если она будет писать, письмо тут же не дойдет. Там письма лежат очень долго. Но я так понимаю, что, наверное, проходит цензура, все есть в письмах, где что-то написано и заштриховано. Есть. Што вы пішаце Даше ў лістах, як вы яе падтрымліваеце? Письма пишем друг другу. Говорю, наверное, за столько времени мы с ней столько смс не написали. Не знаю, первое время я все время в письмах все больше плакала. Поэтому я не знаю, поддерживаю я ее или, может, наоборот, угнетаю. Но мне так хочется, чтобы она была дома. А як вы самі трымаецеся? Плохо. Вот первое время я вообще очень много плакала. У меня до такой степени все даже болели глаза. Настолько я не могла вообще. Где-то кто-то что-то скажет, а мне сразу. Я напишу ей письмо, я плачу. И все время плакала и плакала. А потом вот так вот интересно у меня получилось, что мальчишка с Минска, в Минске он живет, он сказал, что я хочу вот вам помочь, вот поучаствовать. Мне так вот спокойно и радостно на душе, что вот есть такие люди, которые могут поддержать настолько. Наталя, а як ви ставіцеся до самого обвинувачування у грубым парушэнні грамадскага парадку? За что? За то, что держала камеру в руке и снимала то, что происходило. Логики вообще никакой. Ну, я не знаю. Не знаю. Если бы были другие, сидели бы другие. Это не зависит то, что там Катя с Дашей в это попали. То здесь уже как бы любой журналист, который пошел бы на эту работу, вот, был бы задержан, и была бы та же самая. Криминальное бы дело все равно было бы. Як думаеце, навошта на журналістаў заводзіць крымінальную справу за стрым? Чтобы остальные журналисты боялись, чтобы неповадно было. Зачем еще заводить на их? Если люди что-то снимают, какую-то правду, значит, их начинают хватать. Они же их хватают не только сейчас и в Минске, их постоянно задерживают. То, что если чуть-чуть правда, значит, иди сюда, мы тебя посадим, посиди немножко. Дзяўчын таксама вінавацяць у прычыненні шкоды Мінск-трансу. Што вы пра гэта думаеце? Они захотели это им пришить, они, значит, это пришили. Ну, а так, я даже и забыла вот про это. Потому что думать про это, а смысл какой думать, если... Ну, это бред. Думали, что такая может быть плата за журналистику? Да. Я даже предупреждала, что не в нашей стране. Не в нашей стране журналистам. Она когда собралась идти только поступать, я ей сказала: Даша, хорошо подумай, не то время, не то место, где быть журналистом. Она сопротивлялась, она сказала: если я не пойду на журналиста, значит, я никуда не пойду, и все. Ці чекаете вы суду? Скорее бы все это закончилось, хоть какая-то определенность. Всегда себя готовила к тому, что хорошо не будет, будет плохо, и нам надо к этому готовиться и быть готовыми. Но все равно там оно теплится, и хочется, чтобы было все хорошо, что вот оно все закончится, и Даша приедет домой. Сами знаете, что если они захотели, значит, они их все равно посадят. Это даже не обсуждается. Поэтому я себя готовлю, чтобы потом не было вот этих обморочных состояний. Потому что, сами понимаете, что мама. И этим все сказано.
Различиваете на некую амнистию? Да. Надеюсь, очень надеюсь, конечно, на это. Ну, можно сказать, только надежда и на это. Вопрос, какая цена этого будет. Вот. Все в цене. Что первое скажете Даше, коли ее убачите? Просто хочется подойти, обнять и молчать. Чего не говорить. Дякую велике вам за размову. Тримайтеся, коли ласка. Спасибо большое за поддержку и за то, что у нас есть такие люди, которые могут поддержать. Я сказала, что я даже не думала, что у нас молодежь такая. Настолько добрые, оказывается, у нас люди. У нас в городе много злых, поэтому все это очень тяжело. Ми розмовляємо з Дашиною маці Наталлі. Вітаю вас. Шановне господарство, ну тут був невеличкий технічний перескок, але так само помінялися ведоўцы. Я вітаю в нашій студії Алексея Дикавицкого, намесника директора телеканалу «Белсат». Добрый день. Дарагі гледачы, вельмі кранальная была вось размова з мамай Дашы Чульцовай. Были слезы, были эмоции. И, конечно, мы все вельмі переживаем то, что отбывается с нашими сяброўками, с девчинами, с якими мы разом працуем, с Дашей и с Катериной. Але так само болеем и за інших. Например, за Катерину Борисевич, за іншую журналистку, так само, якая так само сидит за кратами за свою журналистскую профессийную деятельность. Алексей, вось як выглядае, якія апошнія звесткі мы маем ад Дашы, ад Катерины? Что самое апошняе удалося даведацца? Ну, на счастье, самая такая позитивная информация, коли, конечно, увогуле про некий позитив можно казать у такой ситуации, ну, тотальное цемрашальство, дикунство, коли две молодые девчины сидят уже амаль 3 месяца у турме ни за что. Но, але, за профессийную деятельность, ну, конечно, за профессийную деятельность. Вельми тешить тое, что вот те листы, которые доходят, и Ігор, муж Катерины, кажа, и так само Даша адпісвае ўвесь час, люди делятся в социальных сетках информацией из этих листов. Вельмі цешыць мяне, што яны ў добрай форме. Я вельмі пераймаўся за гэта, бо, ведаеце, мы, белсатаўцы, прызвычайныя да таго, што нас затрымліваюць, штрафуюць, даюць сотні арышту, але адна справа это тыдзень ці 2 тыдні арышту, а іншая сидзець столькі часу. Я вельмі баяўся, што яны проста будуць у нейкай дэпрэсіі, ну і тут цяжка не быць у дэпрэсіі ў такой сітуацыі. Але аказалася, што яны ў вельмі добрай форме, і абедзве кажуць, што абсалютна не шкадуюць, што неслі інфармацыю, выконвалі сваю працу, і калі б сітуацыя паўтарылася, то яны б зрабілі гэта яшчэ раз. Я от, ведаеце, учора, ці пазаўчора была прэс-канферэнцыя Беларускай асацыяцыі журналістаў. Я вельмі цешуся, што нашыя калегі нас падтрымліваюць. Так, можа я зачитаю, до речі, цитату Катерины, якую на гэтай канферэнцыі прывёў ейны муж Ігор Іляш. 9 лютага мяне пачнуць судзіць паводле ілжывага абвінавачвання ў арганізацыі дзеянняў, які груба парушаюць грамадскі парадак. Мая справа ад пачатку і да канца сфабрыкаваная, прычым вельмі няўмела. Я лічу гэта помсту спецслужбаў за прафесійную журналісцкую дзейнасць. 15 лістапада мяне затрымалі па злачынным загадзе. У той дзень сілавікі казалі мне: ты больш не будзеш весці тваіх стрымаў ніколі. Затым зноў выйшаў злачынны загад і мяне змясцілі ў турму. Амаль 3 месяцы я правяла за кратамі. Паводле іхнай задумы, заключэнне павінна было зламаць мяне і прымусіць усумніцца ў правільнасці абранага шляху. Аднак нічога падобнага не адбылося. Гэты час у СІЗА толькі загартаваў мой характар. Што датычыць мяне, то я буду шчаслівая, незалежна ад прысуду, бо сумленне маё чыста і казаць праўду лёгка і прыемна. Гэта словы Катерины Андреевой. Вось у меня просто зараз дрыжыкі, калі я гэта читаю. Алексей, суд будзе у аўторак, і мы будзем весці таксама спецыяльны прямы эфір, таму я заклікаю нашых гледачоў памятаць пра гэта. У аўторак з раніцы мы распачнем адмысловае выданне, прысвечанае вось суду над нашымі сяброўкамі, над Катеринай, над Дашай. Раскажы, якія падрабязнасці мы ведаем, быць можа, ад адвакатаў штосьці ёсць? Ну, на жаль, у Беларусі мы ведаем, ёсць такая практыка, што адвакатаў масава змушаюць даваць падпіскі аб неразгалошванні. Таму, у прынцыпе, калі казаць пра вынікі,
гэтага пратэсту. Некаторыя юрысты, з которымі я размаўляў, кажуць, што працэс будзе вельмі хуткі. Не ведаю, адкуль гэтае меркаванне, але я яго чуў ужо ад двух чалавек, ад двух спецыялістаў. Гэта азначае, што ўжо фактычна справа вырашана. Так, мне падаецца так. Але я, шчыра кажучы, крыху сумняюся. Я таксама думаю, што можна меркаваць, што самі гэтыя так званыя суддзі еще не ведаюць. Я думаю, што яны могуць чакаць да апошняга моманту званка вядома, адкуль зверху. Тэлефоннае права ў Беларусі вельмі моцна працуе. Мае вяршэнства, я б сказала, над правам натуральна, што, ведаеце, я таксама адной думкай хацеў бы падзяліцца. Ва ўсім гэтым моры інфармацыі пра тое, што адбываецца, пра гэтыя прысуды людзям, которые бралі ўдзел у пратэстах, гэта іначай, як тэрорам супраць уласнага народу нельга назваць. Але звярніце ўвагу, там шмат дзе значная частка гэтых справаў, яны менавіта пра тое, што там хтосьці дакрануўся да міліцыянта, не знаю, крыху яго там штурхнуў альбо пацягнуў за рукаў. І тут я магу зразумець некую логіку ўладаў. То есть яны бароняць сваіх прэтарыянцаў. Яны кажуць: хлопцы, вы можете рабіць, што хочаце, катаваць людзей, біць, вы будете недотыкальныя. Так, нават хтосьці, калі паспрабуе дакрануцца да вас, мы этого человека засудзім. І тут з вялізнымі нейкімі нацяжкамі яшчэ можна сказаць: ну да, дакрануўся да паліцыянта, там, міліцыянта ў часе выканання службовых абавязкаў. Ну хоць нешта можна, хоць нейкі доказ, хоць нейкі так званы доказ, хоць нейкі здымак. У сітуацыі нашых дзяўчынаў, которые нават не тое, што іх не было ў натоўпе, што яны нават з вакна здымалі тое, што адбываецца. Ну як можна доказаць віну, якую-колевіч? За што? За што? І там мне падаецца, што это настолькі абсурдна, што самі суддзі, ці там следчыя, которые этим займаюцца, мне падаецца, што яны самі разумеюць абсурднасць этой сітуацыі ўсёй і чакаюць на рашэнне зверху. Бо як можна адсудзіць на 3 гады дзяўчынаў, ці там на год, ці нават на пару тыдняў за нешта такое? Па-нармальнаму іх павінны выпусціць і яшчэ выплаціць кампенсацыю за то, што адбываецца. І я спадзяюся, што знойдуцца людзі, быць можа, гэта будзе ў часе гэтага працэсу, которые, просто это коло такое разорвуць. Таму што я не разумею, як можна такому суддзі, ці тым следчым, которые будуць даваць, ці сведкам паказанні, которые як яны будуць спаць потым спакойна, паглядзеўшы на гэтых маладых дзяўчат. Это просто ў галаве не памяшчаецца. Ёсць такі кліп групы Каста, які акурат вельмі падобны, прысвечаны падобнай логіцы, дзе паказваецца міліцыянт ці там амапавец, які спачатку катуе людзей, потым прыходзіць дадому, і вось ён глядзіць на сваю дачку, якая таксама бярэ ўдзел у пратэстах. Вось гэта сутыкнення несутыкальных, вось гэтых міроў, розных каштоўнасцяў зараз адбываецца ў нашай краіне. Ну, дакладна. Это, зрэшты, это апісанае у банальнасці зла, хаця б ёсць такія працы, прысвечаныя нацысцкім злачынцам, дзе апісана абсалютна, што это былі людзі, которые, там, не ведаю, расстрэльвалі людзей, ці там у газавых камеры пасылалі, а потым прыходзілі дадому, слухалі Вагнера, там, і пілі гарбату з дзецьмі. Это, канешне, псіхолагі ўмеюць гэта навукоўцы апісаць, але калі мы гаворым пра гэта, гэта проста нельга, не атрымліваецца агарнуць з розумам, як такое магчыма. Мы, белсатаўцы, канешне, як і казаў, што мы прызвычаіліся да пераследу. Я паглядзеў па дадзеных на пазаўчорашні дзень нашыя калегі разам не на ўчорашні дзень, за 2020 год нашыя калегі разам адсядзелі 392 дні ў арэшце. 392 дні, это больш, чым год. 26 нашых... За один год, больш, так, за один год, так. 26 наших коллегаў былі за кратамі, прычым некаторыя двойчы, а рэкардсмен, сумны рэкорд нашага калегі з Гомеля Евгена Меркіса, ён сядзеў тройчы. І вот пытанне за што? Як тыя людзі спяць, которые наших столькі гадоў наших калег пасылаюць за краты? Ну тады яшчэ я магу зразумець. Ну добра, там тыдзень адседзець, нічога, малады хлопец, нічого не здарыцца.
А цяпер так можна іх думаць, так яны могуць думаць, але што цяпер адбываецца, это я вельмі спадзяюся на салідарнасць звычайных людзей і на салідарнасць журналістаў. Я прасіў нашых калег у часе прэс-канферэнцыі Беларускай асацыяцыі журналістаў, што гэта беспрэцэдэнтная сітуацыя. Тут варта падкрэсліць тое, што дзяўчыны, вось Каця Андрэева, Даша Чульцова, таксама Каця Барысевіч, яны сядзяць не за штосьці іншае, як за выкананне прафесійных абавязкаў. Гэта варта падкрэсліць. То бок кожны журналіст у нас можа стаць крымінальным злачынцам. Таму так важная наша цехавая салідарнасць. Абсолютно важная, тому что я просил нават коллег на вопрос, что, разумеется, это не ситуация, где мы повинны конкурировать. Мы повинны кожны, хто мае хоць нейкую інфармацыю. Мы ж не ведаем, як будзе суд выглядаць, правильно? У суд могуць даць маленькае памяшканне і нагнаць там пераапранутых міліцыянтаў в этой пакой. Таму усякая інфармацыя, любая інфармацыя будзе вельмі важна. Я прасіў дзеліцца, не хаваць яе, чтобы вот набраць сабе клікаў, лайкаў ці праглядаў, але просто дзеліцца гэтай інфармацыяй. Это вельмі істотна. Звычайных людзей, вот як казала мама Дашы Чульцовай, што яна адчула, што, оказывается, ёсць столькі людзей файных, которые могуць дапамагчы. Такая дапамога вельмі важная. Я не уявляю сабе, чтоб майго сына, который ва ўзросце прыкладна Дашы, каб яго раптам пасадзілі ні за што на 3 гады. Это в голове не умещается. Як адчуваюць себе бацькі? Як мы, коллеги, себя адчуваем, которые разом працавалі і працуем надалей разом, а мы цяпер вот сидим у студыі. А я уявіў себе, я акурат вела стрим у той дзень, калі дзяўчын затрымалі. Я памятаю гэты дзень вельмі добра, і я памятаю мае адчуванне ад таго, як мне было кепска тут на гэтым месцы, ведаючы, што зараз дзяўчын затрымоўваюць. Тому я думаю, все-таки апелюю до тых людей з боку обвинувачення до суду, може все-таки проявиться хоча б крыху сумлення, калі яно ще засталося. І што гэта трэба спыніць. Мы таксама, конечно, мы шмат не можем зрабіць, на жаль, но мы апелюем до міжнародных арганізацый, журналісцкіх, але не толькі, праваабарончых. Я асабіста прасіў некаторых дыпламатаў важных краін, чтобы яны не забываліся на гэты суд. Калі незалежна ад таго, ці будзе ён кароткі ці даўгі, каб заўсёды у зале прысутнічалі прадстаўнікі заходніх амбасадаў. Гэта таксама можа не тое, што, не знаю, спыніць працэс, але гэта ёсць такая штука, которая все-таки будзе неяк на іх уплываць. І абавязкова Еўрапейскі звяз павінен адразу заявіць, што гэтыя людзі, которые бяруць удзел у гэтым абсалютна цемрашальскім незаконным працэсе, што все яны будуць у санкцыйных спісах. Вось гэта рэальны, это не то, што 40 чалавек мы ўносім у санкцыйны спіс, не. Мы павінны, гэтыя людзі, которые займаюцца тэрорам супраць уласнага народа, яны павінны ведаць, што ўсе яны будуць сидзець і выязджаць змогуць толькі у Расію. Так, я вось хацела яшчэ запытаць пра тое, як беларусы могуць дапамагчы, не дапамагчы, выказаць сваю салідарнасць. Які вось найлепшыя спосабы? Можа, мы штосьці падкажам? Ці варта, не ведаю, пісаць нейкія допісы ў Фейсбуку, ці варта, не ведаю, вешваць нейкія плакаты, ці можа штосьці яшчэ можна зрабіць, ці напісаць лісты дзяўчынам, напрыклад? Лісты абавязкова пісаць. Для іх гэта вялікая падтрымка. І гэта, калі, не дай Божа, суд скончыцца выракам турмы, то абавязкова не можа быць такога дня, што нашы дзяўчыны не атрымалі ліст. Бо, разумееце, ліст гэта не толькі падтрымка чалавеку, который яго прачытае, але гэта для тых, хто працуе в этой турме ці там ізалятары, гэта сведчанне таго, што пра гэтага чалавека памятаюць, і тады стаўленне да яго можа быць іншае, таму што калі памятаюць пра гэтага чалавека, то будуць памятаць і таго, хто яго катаваў. Сапраўды так, шановне гаспадарства, памятаем пра тых журналістаў, якія адбываюць зараз, не пакаранне, якія чакаюць пакарання, але, в прынцыпе, ўжо праводзяць больш як 3 месяцы за кратамі. Пішыце лісты, пішыце допісы, не спыняемся. Салідарнасць вельмі важная. Распаўсюджвайце гэтую інфармацыю. Мы вельмі спадзяемся, што, вось як ты добра сказаў, што гэтае кола, яно разарвецца, і што калісьці адзін з гэтых суддзяў скажа: не, я не буду. І вось, дарэчы, учора віцэ-прэзідэнтка
Еўрапейскага парламенту Нікола Бір выказалася за ўвядзенне санкцый супраць беларускіх суддзяў, персанальных санкцый супраць беларускіх суддзяў. Таму трэба памятаць пра тое, што все тыя людзі, якія зараз чыняць гвалт і не падпарадкоўваюцца літары права, яны ўсе знойдуць сваё пакаранне. Дзякуй вялікі. Гэта быў Алексей Дзекавіцкі, намеснік тэлеканала Белсат, з якім мы абмяркоўвалі сітуацыю з нашымі дзяўчынамі. Але я хацела б яшчэ працягнуць. Мы ведаем Катю, але мы таксама вельмі добра ведаем ейнага мужа Ігора Ілляша, які таксама супрацоўнічае з нашым тэлеканалам. Выдатны журналіст, які піша кніжкі, піша выдатныя аналізы, які вельмі кахае сваю жонку. Яны просто неверагодна прыгожая, цудоўная пара. Вось, і таму хацела б зараз яшчэ, каб вы паслухалі ягоныя словы. Этап праходзіў у даволі цяжкіх умовах. Катю паднялі ў 2 гадзіны ночы. Спачатку закінулі нейкі камеру-адстойнік з крымінальніцамі, якія сядзяць за забойство, потым павезлі на вакзал. На вакзале яшчэ яны чакалі спецвагонаў пэўна каля 40 хвілін. Усё гэта на марозе, ўсё гэта з такім звычайным зэкаўскім антуражам, то бок брэх канвойных сабакаў, крыкі аховы. Прычым яны, як я ведаю, не проста стаялі там, чакалі гэтага спецтранспарта, але іх проста прымусілі там на кукішках сядзець, як з зэкамі робяць. Потым яны ехалі на спецвагонах, якія дагэтуль называюць сталыпінскімі, у Менск, там іх выгрузілі на станцыі і на аўтазаку давезлі ўжо да Валадаркі. То бок фізічна быў даволі цяжкі этап, але што тычыцца умову на Валадарскага, то там не скардзіцца на умовы нармальныя, і адчувае сябе Катя зараз добра, настрой бадзёры, аптымістычны. Вось я яе ўжо адвакат бачыў пасля этапу ў Менску, і сапраўды яна адчувае сябе добра і аптымістычны бадзёры настрой у яе. Што тычыцца Дар'і Чульцовай, то яе не этапавалі разам з Кацяй. Вось была папярэдняя інфармацыя, што яе таксама у панядзелак, у нядзелю даставілі ў Менск, але гэта была памылковая інфармацыя. Яшчэ ўчора, па стане на ўчорашні дзень, яна знаходзілася ў Жодзіна, але пытанне яе этапавання – гэта пытанне бліжэйшых дзён, а можа быць нават і ў гэтую ноч, з чацвярга на пятніцу яе этапавалі, мы не ведаем. Вось, Катя адмыслова перадала з турмы заяву для прэсы, якую вось перад судом і адмыслова для нашай прэс-канферэнцыі. Зараз я яе зачытаю. На мове арыгінала на па-расейску яе перадала. Зараз хвіліночку знайду. 9 февраля меня начнут судить по лживому обвинению в организации действий, грубо нарушающих общественный порядок. Мое дело от начала и до конца сфабриковано, причем сфабриковано весьма неумело. Я считаю это местью спецслужб за профессиональную журналистскую деятельность. 15 ноября меня задержали по преступному приказу. В тот день силовики говорили мне: ты больше не будешь вести свои стримы никогда. Затем вновь вышел преступный приказ, и меня поместили в тюрьму. Почти 3 месяца я провела за решеткой. По их замыслу, заключение должно было сломить меня и заставить усомниться в правильности выбранного пути. Однако ничего подобного не произошло. Это время в СИЗО только закалило мой характер. А невероятная поддержка с воли наполняла радостью каждый день. Вместе с тем я понимаю, что необходимо разорвать цепь исполнения преступных приказов и обращаюсь к суду с просьбой сделать это наконец. Выполнять преступный приказ значит участвовать в преступлении. Но за преступлением последует раскаяние, и именно оно станет наиболее страшным наказанием, потому что будет отравлять вам жизнь, не давая покоя до глубокой старости. Что касается меня, то я буду счастлива независимо от приговора, так как совесть моя чиста, а правду говорить легко и приятно. Вось, таксама Кацярына прасіла перадаць вялікую падзяку калегам. Яна атрымала сотні пісем у турме. Яна вельмі выказвае вялікую падзяку за гэтую падтрымку, за тое, як калегі незалежныя СМІ асвятлялі яе справу. Яна вельмі ўдзячная за падтрымку Белсату, Бажу, Радыё Свабода, Наша Ніве, Новы час, усім, хто пісаў пра яе справу.
Сапраўды так, мы ўдзячныя таксама ўсім тым, хто піша, узгадвае ўсіх дзяўчат, журналістак, якія сядзяць за кратамі. Мы змяняем тэму, бо сёння, в прынцыпе, святочны дзень, калі можна казаць ва ўмовах абсалютнага тэрору, сёння міжнародны дзень салідарнасці з Беларусю. Так, міжнародны дзень салідарнасці з Беларусю, гэта значыць краіны, якія падтрымліваюць беларусаў у руху да дэмакратыі і свабоды, яны усяляк выказваюць сваю гэтую падтрымку, вывешваюць бел-чырвона-белыя сцягі, робяць інсталяцыі і робяць афіцыйныя заявы таксама. Гэты дзень быў усталяваны Святланай Ціханаўскай. Вось і ў гэты дзень все дыяспоры, але таксама іншыя краіны, прадстаўнікі дыпламатычных місій выказваюць сваю салідарнасць з тым, што адбываецца ў Беларусі. Вось літаральна некалькі хвілінаў таму з'явілася заява амбасады ЗША ў Беларусі. Кожны дзень, але асабліва сёння, ў дзень салідарнасці з Беларусю, Злучаныя Штаты падтрымліваюць народ Беларусі ў яго імкненні да дэмакратыі, свабоды і справядлівасці. Асноўныя свабоды з'яўляюцца неад'емным правам усіх народаў, а іх забеспячэнне незалежнасць суверэннай Беларусі даўно наспела. Беларускі нобелеўскі лаўрэат прэміі Святлана Алексеевич аднойчы сказала: «Свабода – гэта не хуткае свята, як мы пра тое марылі, гэта шлях». Доўгі шлях. Якім бы доўгім і пакручастым не быў бы гэты шлях, у знак салідарнасці Злучаныя Штаты праходзяць разам з народам Беларусі. І вось сёння у гэты дзень у шматлікіх краінах свету, у шматлікіх сталіцах праходзяць акцыі беларусаў, якіх бяруць удзел таксама і тыя жыхары, якія жывуць у гэтых краінах, не абавязкова беларусы, пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Сапраўднае наша беларускае свята. Вось, да прыкладу, сёння у Варшаве таксама адбываецца зараз акцыя на замкавай плошчы каля Каралеўскага палаца. І там знаходзіцца наша карэспандэнтка Юлія Цельпук. Юлія, якая атмасфера сёння? Ці шмат беларусаў сабралася і што адбываецца? Добрый день, шановные глядачи, добрый день, студия Белсад. За моими плячима скандують «Живе Беларусь». Тут вельми святочна атмосфера. На жаль, пляцовок, на яких можна вынести такие стяги и сказать слово солидарности, у Беларусі няма, тому белорусы сустракаюцца у розных городах европейских. Уже выступал Павел Латушка, распавядаў про ситуацию с политвязнями, про то, что робится для того, каб эту ситуацию поменять. І цяпер прамаўляюць іншыя спікеры за маімі плечамі. Паміж імі гучыць музыка, беларусы спрабуюць танчыць, бо вельмі халадно сёння ў Варшаве, мінус 12. Перад гэтай акцыяй салідарнасці людзі проста грэліся ў метро, ў пераходах. Таксама у мяне трохі спушчаная маска, зусім зняць яе, на жаль, немагчыма, таму што такія захады бяспекі тут абавязваюць. Ёсць паліцыя, якая выконвае, канешне ж, зусім іншую функцыю сёння, чым выконвала б у Беларусі на такой акцыі. Але, на жаль, дазволіць сабе адкрыты твар нельга. Мы цяпер паспрабуем з камерай падысці. Я прасіла нашага аператара паразмаўляць з тымі, хто сёння сюды прыйшоў, запытацца пра іхны настрой, пра тое, якім чынам яны трапілі сюды сёння. Добрый дзень, вы з Беларусі? Так, Беларусь згодна. Гэта Белсад. Паразмаўляйце, калі ласка, з намі хвіліначку пра тое, чаму вы сёння прыйшлі на гэту акцыю і ці ўпершыню? Да, гэта першая моя акція ў Варшаве, бо я прыехаў не так даўно, 5 месяцаў таму назад. І чаму я прыйшоў падтрымаць сваіх землякоў у спольнай барацьбе супраць дыктатуры в Беларусі. Скажите, калі ласка, а вы приехали у сувязі з ситуацией? Ну так, я приехал у связи з ситуацией. Я хотел жить у Беларусі, але немагчыма зараз. Гэта быў просто пратэст з вашага боку, ці вы былі рэпрэсаваным? Гэта быў пратэст, я не могу жить так, при диктатуре, это не мое. Я не могу так вставать и идти на работу, на працу и ведать, что такое драпежная ўлада у нас. Разумею вас. Будете вяртацца ў Беларусь пасля таго, як усё гэта скончыцца?
Ну да, мы будем будовать новую Беларусь. Все мы, молодь і ті, хто з нами, ну, це буде, я думаю, це буде цікаво, і це буде, як сказати, самопожертвування, ну, то самохвірування, бо це буде, ну, в самом деле, це буде велика справа, і ми всі будемо вертатися додому і подавати нову Білорусь. Дякую вам за гэтыя словы. А мы пройдем трошечку далей. Вось тут дзяўчына ў таких веселых колерах. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Вы з Беларуси, правда? Да. Скажите, коли ласка, что вас сегодня сюда привело? Хотели бы поддержать своих, потому что на Беларуси люди страдают очень сильно, терпят. Но прежде всего выразить свою солидарность со всеми белорусами мира. Вы упершыню удзельнічаеце ў акцыі солидарности? Нет, не первый раз. Неполногодовое дитё? Можно запытаться? Ужас. Неполногодовое. Дякую вам великі за гэтыя словы. Акцыя працягваецца цяпер у Варшаве. Падыдзем яшчэ бліжэй, паспрабуем пачуць, што тут адбываецца, і пачуць гэту атмасферу. Раскадуют. Падыдзем, можа, сюды? Добрый день. Белсат у наўпроставым эфіры. Скажите нам, калі ласка, пару словаў. Чаму вы сегодня тут? Ну, потому что мы переживаем за нашу страну. То, что там родную, происходит. Да, за то, И что там происходит. как-то мы против Лукашенко изначально были. Не ожидали, что такое получится. Интересно. Мы Плохо. здесь, а они там, и надо хоть как-то поддержать. У нас много друзей там осталось в Беларуси. Скажите, калі ласка, а жывяце тут ці прыехалі недаўна? Живем. Первая акция солидарности, якую падтрымліваеце ці не? Ну, лично Первая, да. На которую пришли. Первый раз, да, пришли. То приходьте яшчэ. Дякую вам за гэтыя словы. Юля, ці ти нас чуєш? Добрый день. Добрый день, Белсат у наўпроставым эфіры. Скажите нам, калі ласка, пару словаў. Чаму вы сегодня тут, с яким настроем? Возражать не будете, что на русском отвечу? Конечно, для красочности своего ответа. В общем, студент. На данный момент, благодаря польскому правительству, учусь на программе Калиновского. Распределен в город Белосток, сейчас там на курсах. Вот приехал сегодня встретиться с дядей, с друзьями, с знакомыми и на акцию сюда. А упершыню удзельнічаеце ў акциях? Ці раней таксама удзельнічаеце? Когда я был отчислен, я сразу же с другом уехал в Киев, и мы там принимали огромное участие. Потом туда же эмигрировал из-за того, что начали жать уже стачкомы университетские, и у нас был очень хороший коллектив, компания, и мы там вместе проводили вот время. Як лічыце, Польшча вялікі ўнёсак робіць у беларускую справу? Однозначно величайший. Больше для нашего народа не делал никто. З суседніх краінаў, так? Суседніх краін, да. Дякую вам за гэтыя вялікія словы. Усяго добрага. І з вами, шановні глядачі, ми розвітваємося на гэту хвилину, але на гэтую площу ми ще вернемся у ефірі Белсату сьогоднішнім. Усяго добрага. Дякую вялікі. Гэта было наўпроставае ўключэнне з акцыі міжнароднага дня салідарнасці ў Варшаве. Была наша карэспандэнтка Юлія Цельпук, якая вельмі моцна замёрзла, хаця, канешне, мы ведаем, што на Беларусі нашмат халаднейшае надвор'е, і хадзіць і шпацараваць там больш цяжка. Я яшчэ толькі дадам, што сёння ў Варшаве ось літаральна 36 хвілінаў таму на ратушы быў узняты бел-чырвона-белы сцяг, такі знакаміты будынак, хіба што сімвалічны ў Польшчы, гэта палац культуры і навукі. Ён сёння будзе падсветлены бел-чырвона-белымі колерамі, а таксама адбыўся конкурс плакатаў салідарных з Беларусю. Сёння вось на разлічных цифравых гэтых лічбавых экранах у сталіцы будуць абвешчаны вось гэтыя вынікі конкурсу, можна будзе пабачыць гэтыя плакаты. Шановнае гаспадарства, такім чынам усе бяруць удзел у дню салідарнасці. Гэта сапраўднае свята, калі можна выказаць вось сваё такое шчырае сардэчнае вітанне Беларусі.
адбылося. Так, і вось кіраўнік Міністэрства замежных справаў Украіны таксама выказаўся ў падтрымку. Гэта афіцыйная заява кіраўніка Міністэрства замежных справаў Украіны Дмітрий Кулеба заявіў сёння. Украіна пацвярджае сваю салідарнасць з беларускім народам у ягоным памкненні пабудаваць сапраўды незалежную, суверэнную, дэмакратычную і еўрапейскую Беларусь, якую не будзе паглынаць Расія. Беларусы мусяць мець права вырашаць сваю будучыню самі. Гэта заява Дмітрий Кулеба зрабіў такую заяву. І таксама мы ведаем, што у Кіеве будзе марш беларусаў, якія ідуць з Михайлаўскай плошчы праз пешаходны мост на Майдан. Ну і звычайна ў Кіеве таксама далучаюцца і украінцы да гэтай акцыі. І мы бачылі гэтыя масавыя акцыі падтрымкі беларусаў супраць гэтай дыктатуры, супраць міліцейскага садызму, супраць таго, што ў прынцыпе украінцы ў свой час перажылі і скінулі гэтае ярмо. Учора таксама з нагоды Міжнароднага дня салідарнасці абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская, таксама прызначаная амбасадарка ЗША ў Беларусі Джулі Фішер разам усклалі венкі да месца пахаванняў героя Беларусі і Літвы Кастуся Каліноўскага на могілках Росы ў Вільні. І вось да гэтай абсалютна незвычайнай падзеі мы маем каментар Франыка Вечоркі да рацы Святланы Ціханаўскай у вонкавай палітыцы. Святлана Ціханаўская і новапрызначаная амбасадарка Джулі Фішер усклалі кветкі на могілках Росы да месца пахавання Кастуся Каліноўскага. Гэты тыдзень мы адзначаем тыдзень герояў. Гэта дзень нараджэння Каліноўскага, гэта дзень нараджэння Касцюшкі, гэта гадавіна паўстання 1863 году. І вельмі сімвалічна, што і амбасадарка, і лідарка беларускага народу разам адзначылі герояў. Але цяперашнія героі гэта тыя, хто ў турмах. Цяперашнія героі Беларусі гэта тыя, хто змагаюцца за свабоду, выходзяць на дваровыя маршы, рызыкуюць сабой, рызыкуюць свабодай і дабрабытам сваіх сямей. Гэта тыя, хто змагаюцца за свабодную Беларусь, таксама як змагаўся Каліноўскі. Міжнароднага дня салідарнасці прайшла вялікая онлайн-канферэнцыя, но беспрэцэдэнтная, хіба што ў нашай гісторыі. Так шмат людзей, так шмат топавых палітыкаў, таксама прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці Беларусі, актывістаў, яны прайшлі, прынялі ўдзел у гэтай канферэнцыі, канферэнцыя салідарнасці з Беларусю. І вось зараз на сувязі адна з арганізатарак з Вільні, Белла Фокс. Добрый дзень, Белла. На жаль, пакуль не атрымалася. Тым часам вось па выніках гэтай онлайн-канферэнцыі, якую зарганізавала супольнасць беларусы замежжа, яе ўдзельнікі апублікавалі дэкларацыю салідарнасці, у якой яшчэ раз заклікалі да дыялогу і запатрабавалі адпусціць палітычных зняволеных, які на гэты момант у Беларусі 227 асобаў. Удзельнікаў прывіталі экс-кандыдатка ў прэзідэнты Святлана Ціханаўская, шэраг палітыкаў з Еўразвязу, Літвы, Аўстрыі і іншых краінаў. Але вось мы ўжо звязаліся са спадарняй Беллай. Белла, добрый дзень. Вітаю з Вільні ўсіх. Як прайшла канферэнцыя? Вось які самы галоўны месседж, які вось вы выслалі ў свет учора, дзякуючы гэтай канферэнцыі? Я думаю, што галоўны месседж учорашняй канферэнцыі гэта разам пераможам, бо калі намаганні беларусаў па ўсім свеце атрымаюць падтрымку міжнароднай супольнасці, нам разам давядзецца ўсё ж такі вызваліць нашых палізняволеных і пачаць мірны дэмакратычны транзіт улады ад захопнікаў улады ў Беларусі да беларускага народу. Вось вы былі адной з арганізатарак канферэнцыі, у ёй прынялі ўдзел самыя значныя палітыкі, якія сёння працуюць ва ўсім свеце. Калі вы звярталіся да іх, ці шмат людзей вам адмаўлялі? Як яны рэагавалі на запрашэнне на такую незвычайную падзею? На жаль, не займалася непасрэдна перапіскай з топавымі палітыкамі, але добра ведаю, як этот працэс адбываўся. Падзякуем тут і камандзе штабу Святланы Ціханаўскай, і беларусам замежжа. Канешне, былі у асноўным станоўчыя адказы, і вельмі усе хацелі паўдзельнічаць у нашай канферэнцыі. Тыя, хто не змаглі прысутнічаць асабіста, даслалі нам свае запісаныя відэапаведамленні, сярод якіх было некалькі міністраў замежных справаў з розных краін.
Ну, вось вы представляете Народную амбассаду Беларуси у Литве. Вы можете патлумачыць, так сказать, неабазнанаму гледашу, што гэта азначае, што робіцца ў Вільні, якім чынам з'явілася Народная амбасада? Проект народных амбасадаў – гэта проект у першую чаргу беларусаў за межы, беларускай дыяспоры па ўсім свеце. Ідэя нарадзілася пасля правядзення сусветнага кангрэсу беларусаў 31 кастрычніка мінулага году, і ўжо 10 снежня у дзень правоў чалавека мы разам правялі онлайн-цырымонію, на якой таксама прысутнічалі і Светлана Тихановская і віцэ-прэзідэнтка Еўрапарламенту Нікола Бір, якія таксама былі учора, і на якой мы адчынілі 15 народных амбасадаў, а вось учора мы адчынілі яшчэ 7, і сярод іх ёсць і Народная амбасада Беларусі ў Польшы. Што тычна Вільні, мы зараз у межах, якія нам дазваляе эпідэміялагічная сітуацыя ў Літве, спрабуем знайсці контакт з рознымі арганізацыямі, разам заўсёды прысутнічаем на ўсіх акцыях. І вось, калі мы кажам пра Міжнародны дзень салідарнасці з Беларусю, сёння у Вільні праходзіць марафон салідарнасці, удзельнікі якога бягуць такую вядомую на Беларусі лічбу 2, 3, 3, 4 метраў. І учора мы таксама зладзілі акцыю з запусканнем папяровых караблёў у адну з рэк у Вільні. 228 палізняволеных з'явіліся на кожным з такіх караблікаў, і гэтым мы спрабавалі прыцягнуць увагу грамадскасці. Таксама мы, канешне, як Народная амбасада заўсёды прымаем удзел па запрашэнні на ўсялякіх выставах і мерапрыемствах, якія прысвечаны Беларусі. Так, напрыклад, мы удзельнічалі ў адкрыцці выставе «Жыве Беларусь», якую зрабілі літоўскія мастакі у мастацкім цэнтры Йонаса в Республікі Ужупіс. Ну, і вось такія... Гаспадарня Белла, вось канферэнцыя ўжо прайшла, сёння скончваецца Міжнародны дзень салідарнасці. Мы вельмі спадзяемся, што вось гэтая атмасфера, такая шчырая падтрымкі, захаплення беларусамі, яна застанецца надалей. Вось, а якія бліжэйшыя планы беларусаў з-за межа вось гэтай арганізацыі, гэтай суполкі, хутчэй можна сказаць, на будучыню, ці плануеце яшчэ нейкія такія маштабныя івенты? Безумоўна, плануем праводзіць больш такіх мерапрыемстваў, і нават нашыя госці з Расіі, таксама Жанна Нямцова, напрыклад, напрыканцы цырымоніі выказалася ў падтрымку правядзення онлайн-канферэнцыяў, дзе розныя бакі, аб'яднаныя адзінай мэтай, змогуць весці нейкі дыялог. Я нагадаю, што ва ўчорашняй канферэнцыі прынялі ўдзел прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці Беларусі, беларусы па ўсім свеце, а таксама запрошаныя госці са Злучаных Штатаў Амерыкі, Еўразвязу і Расіі. Гэта упершыню на нашай пляцоўцы адбылася сустрэча такога маштабу. Спыняцца мы не плануем, мы плануем больш казаць пра нашу дзейнасць, і зрабілі ўжо прэзентацыю шматлікіх праектаў беларусаў за межы, якія таксама зараз працягваюцца, і мы плануем адчыняць новыя народныя амбасады, пра іх казаць. А што тычна дыпламатычнага накірунку, то я ўпэўненая, што над гэтым таксама працягнецца праца, больш людзей будзе падпісвацца вось пад гэтай дэкларацыі салідарнасці з народам Беларусі, і ўжо вельмі вялікае кола і мэраў гарадоў, і, як вы сказалі раней, палітыкаў топ-узроўню выказаліся за тое, каб рабіць новыя санкцыяцыйныя спіскі, у якія, магчыма, патрапяць беларускія суддзі надалей, і ёсць шэраг праектаў падтрымкі грамадзянскай супольнасці, медыяў і усялякія розныя іншыя праекты па падтрымцы, напрыклад, рэлакантаў, якія ў 2021 годзе, мы спадзяемся, дадуць свае вынікі. А што тычна новай онлайн-канферэнцыі, пра яе мы абвесцім праз крыніцы у сацыяльных сетках і праз афіцыйныя заявы беларусаў за межа у хуткім часе. Я думаю, што ў вёсну будзе наступная онлайн-канферэнцыя. Дякую вялікі. З намі на сувязі з Вільні была спадарыня Белла Фокс, спікерка Народнай амбасады Беларусі ў Літве. Шановне господарство, Белла вже нам крышечку розказала про те, що відбувалося у Вільні, але зараз ми хочемо вам гэта показати, бо за всім тим, що відбувалося, як святкували Міжнародний день солідарності з Білоруссю у литовській столиці. За гэтым сачила наша кореспондентка
Наша Ганна Русінова сачила за гэтым дакладна так. І вось зараз вынікі працы, таму зараз прапаную вам нам всім разам перанесціся ў Вільню. Вітаю, шановне господарство. Добрачинний марафон свободи сьогодні стартував у Вільні. Люди прийшли сюди, каб підтримати тих, хто змагається за свободу. Разом скооперувалися білоруси, каб пробігти дистанцію 2334 кілометри. Гэта як сімвол да вольнасці, да свабоды, да незалежнасці. Давайте запытаемся у людзей, бо сёння мороз, минус 15 градусаў на вуліцы, што яны адчуваюць. Добрый день, чаму вы вырашылі сёння прабегчы гэту дистанцию? Мы решили бежать в знак солидарности и бежать за тех, кто сейчас, к сожалению, не может бежать, потому что заключен. И побежим через 2 точки, через противостояние. Бежим через консульство, и финальная точка – это посольство Белорусской Республики. Там нас ждет уже группа поддержки, поэтому мы бежим 2 километра 33 метра. Добрый день, чому ви вирішили сьогодні пробіжати, не глядячи на цей мороз? Добрий день. Ну, треба підтримувати ті акції, які там громадянська супольність ладить і тут у Вільні, і в інших городах всього світу, да, де білоруси збираються, ладять нечто, як підтримати тих, хто в Білорусі змагається з режимом. Дякую. Люди зібралися, щоб підтримати тих, хто змагається з режимом у нашій країні. Добрий день, чому ви вирішили сьогодні пробіжати цю дистанцію? Мы поддерживаем наших белорусов. Это очень распространенная статья, по которой наказывают наших ребят. 23.34. Поэтому мы поддерживаем их. И побежали все! Живе Беларусь! Вот. Подождите. Як ми бачимо, люди вже на старті, рихтуються, побігши, усі тримають у руках червоно-білі стяги. Як ми бачимо, шмат людей зібралося. Добрий день, чому ви вирішили сьогодні побіжати? За свободу Беларуси я бегу. У вас так само есть свой номер? У меня есть свой номер, я бегу за свободу и независимость Беларуси. Чтобы Беларусь была свободной. Шмат людей зібралося сьогодні, не глядячи на морози. Як ми бачимо, сонечко сприяє надвор'ю, добре заряджає енергією людей. Ось навіть з дітьми. Ви вирішили сьогодні побіжати з дитятком своїм? Да, только я бегу один, без ребенка. Приходять разом зі своїми дітьми. Всім, як ми бачимо, шмат людей підтримують. Давайте живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Вот, это наш, долой это фашистский наш... режим! И долой прихвостней! Посмотри, на трубе тоже маски нету. Ну, нарушает режим. Ой-ой-ой. Но вот главное это вот... Люди підходять, ще більше збирається людей, щоб стартанути разом. Як ми бачимо, так само є люди з собачками. Ми чуємо гукіт труби. Шмат людей, які супроводжають тих, хто побіже сьогодні. Сьогоднішня дистанція починається від консульства, недалеко від консульства Білорусі у Вільні, і скончиться на фініші біля амбасади Білорусі.
Разминаются люди, каб согреться. Ганна Русинова, Белсат, Вільня. На жаль, мы не дачакаліся, каб пабежалі, але верым, што гэты марафон, адмысловы марафон адбыўся ў Вільні. Так, марафон 2334, менавіта паводле гэтага артыкулу Кодексу адміністратыўных парушэннях быў арыштаваны наш калега Александр Мікрукоў, які выйшаў сёння з ізалятару на Крэсціна ў Менску, і мы вітаем яго на волі. Александр, спадзяемся, апошні раз. Тым часам з намі на сувязі наша карэспандэнтка Любоў Лунёва з Менску. Люба, добрый дзень. Як там сёння праходзяць акцыі? Раскажы, што цікавага адбылося за той час, пакуль мы не бачыліся, не чуліся ў эфіры. Што новага ў Менску? Ну, ад таго часу, як я выходзіла ў эфір, ну так, амаль што нічога не змянілася, калі не лічыць таго, што ў кіеўскі сквер каля кінотэатра Кіеў прыехалі камунальныя службы, і яны здымаюць цяпер гэтыя стужкі, якія людзі вывесілі, бел-чырвона-белыя стужкі, яны віселі, але сёння іх натуральна зрабілася крыху больш, і вось цяпер ім ёсць чым заняцца. А што тычыцца вуліцы, напрыклад, Куйбышева, тут ёсць вялікае дрэва, куды ўвесь час вывешваюць стужкі і сцягі, то калі прыехалі прадстаўнікі Зеленбуду, то людзі высыпалі з усіх дамоў, бо чаму такая рэакцыя, бо ім загадалі, раз такая справа не могуць зняць, то трэба спілаваць вось гэтую ліпу. Тут і так ліпу ў горадзе амаль што няма, бо яны рэагуюць на атмасферу, а яна, канешне, у нас цяпер вельмі забруджаная. І спілаваць ліпу людзі не далі, сказалі, што няхай прыязджае хоць МАП, хоць хто, але дрэва мы спілаваць не дадзім. Вось такі канфлікт адбыўся тут у дварах, і гэтыя зеленбудаўцы вымушаны былі з'ехаць. Людзі пішуць у дваравых чатах, што не варта пакуль светла выходзіць на вуліцы, бо трэба берагчы сілы да 11-12 лютага. Гэта, нагадаю, той дзень, калі прызначаны, як падкрэсліваюць людзі, нелегітымны сход. Відаць, будуць і расцяжкі, будуць і нейкія плакаты. Ну, мы разумеем, што і будзе узмоцненае патруляванне ў гэты дзень. А пакуль што людзі абмяркоўваюць, па-першае, з нагоды вось гэтага сходу, цяпер у гэтых дваровых чатах людзі запаўняюць анкеты. Прычым, няважна, гэта вуліца Арлоўская, Кіеўскі сквер, Цікавароўка. Гэтыя дваровыя чаты запаўняюць анкету, адказваюць на пытанне менавіта наконт гэтага сходу. І там ёсць адным з пытаннем, хто, як на вашу думку, мусіць прадстаўляць народ, і людзі нават заклікаюць правесці альтэрнатыўны сход, віртуальны, натуральна, ніхто ж не дасць ніякага будынку. І таксама абмяркоўваецца цяпер у чатах актыўна вось гэты зварот Шендеровіча да Александра Лукашэнкі з патрабаваннем выпусціць Марыю Калеснікаву. Люба, я нагадаю нашим гледачам, што гэта расійскі сатырык Віктор Шендерович, вядомы сваёй пазіцыі адносна дыктатуры Александра Лукашэнкі. Вось ён звярнуўся і распавядзі больш падрабязна, можа, пра гэта. Я таксама хочу яшчэ нагадаць, што Віктор Шендерович нам цікавы не толькі тым, што ён такі публіцыст і гумарыст. Ён нарадзіўся, вывучыўся, скончыў школу ў такім мястэчку, ну, цяпер у раённым цэнтры Чавусы. Дарэчы, з Чавуса паходзяць бацькі вядомага славутага актора Кірка Дугласа. Чавусы гэта ўвогуле такое мястэчка, да, уласна кажучы, уся беларуская гісторыя, гэта, можна сказаць, мястэчкі. Таму нам Віктор Шендерович, ён і блізкі, таму што ён наш земляк. І вось людзі абмяркоўваюць, вось ён такой сваёй форме звярнуўся, ну, кажучы з іроніяй, што вы не запятнаеце сабе, калі выпусціце. У вас і так, ну, калі перайначыць словы Шендеровича, у вас і так такая рэпутацыя, што ўжо цяжка запятнаць. І калі вы выпусціце Марыю Калеснікаву, то не бойтесь, вы не будете выглядаць гэтакім дэмакратам.
Вот пакуль не ведаем, якая будзе рэакцыя, але ён у сваёй такой своеасаблівай манеры падаў гэты зварот. І людзі цяпер яго абмяркоўваюць. Ну, і гэта вельмі цікава, бо цяпер народ сыходзіць у такую віртуальную прастору, абмяркоўваюць, пішуць пра тое, што мы беражэм свае сілы, але мы бачым, што напярэдадні, нядзелю, учора, увечары, у Жодзіне даволі вялікая група людзей выйшлі са сцягамі. Ну і вось цяпер таксама мы бачым, што народ гэтыя сцягі рыхтуе, што будзе адбывацца 11-го. Але мы будзем сачыць. Так, дзякуй, Люба, будзем сачыць за тым, што будзе адбывацца на наступным тыдні. Абавязкова заставайцеся з Белсатам. З намі на сувязі з Менску была Любоў Лунёва, наша нязломная карэспандэнтка, якая пільна сочыць за ўсім тым, што адбываецца ў Менску. Шаноўнае спадарства, сёння ва ўсім свеце і ў Беларусі святкуюць Міжнародны дзень салідарнасці Беларусі. Я спадзяюся, што кожны з вас далучыцца да гэтай акцыі, якую запачаткавала наша абраная лідарка Святлана Ціханаўская. А сёння ў студыі для вас працавала Аліна Коўшык і Ярослаў Сцешак. Шаноўнае спадарства, дзякуй вам вялікі, што правялі гэты дзень разам з намі, святкуем разам, зычым вам усяго добрага, не спыняемся.